Адбудзецца наступны пункт нашай праграмы. Чытайце таксама. Як ты можаш быць святы. Святы. Бутылка кефира полбатона, бутылка кефира полбатона. Так и грубый, так и может быть святым. А я сегодня дома. Сейчас микрофон настроится. А я сегодня дома. А я сегодня дома один. На-на-на-на-на-на. Все уехали в Венецию, так я один. А кефир я допью ровно в 10. А потом я поеду 4, 5, 6. И скажу перед сном. Что скажу перед сном, знаешь? И скажу перед сном. Что перед сном говорит? И скажу: ах, мама. Да чего хорошо! Давай. Бутылка кефира. О, как? Оранжевое небо, оранжевое солнце, оранжевая мама, оранжевый верблюд. Та-та-та, може ви святий. Та-та-та, може ви святий. Може ви святий. Раз, два. Музыкальная пауза. Сейчас, звычайна, да вас прапаную. Айцец Віталій, у вас так добра атрымлівалася. Алик, звук есть? С одного и со второго. Я маю такое ўражанне, што палова з тых, што былі учора, сёння не праснуліся. І якая гэта праблема, прычына? Ну, я думаю, што да вечара маюць праснуцца. Что там? Хорошо, я не Я калі ехаў на гэтае спатканне, мае знаёмыя прыхажане, некаторыя маладога ўзросту, гаварылі так: «Отец Михаил, мы прочитали, что ваша конференция будет онлайн». Я говорю: «Ну, выдаецца так. Вы передайте привет, как у «Поле чудес». Я говорю, для мяне онлайн-канферэнцыя там, ну, невялічкі стрэс, не буду скрываць, да. Але той, хто таксама будзе слухаць гэту канферэнцыю у інтэрнэце, конечно, запрашаю вас выгадна таксама сесці, каб гэты час быў па-божаму скарыстаны. Для тых, хто прабываў на майстэрні музычнай на працягу ўжо 5 дзён, гэта шосты дзень, то некаторыя элементы, аб которых я буду казаць у этой канферэнцыі, яны могуць дзесьці праяўляцца і паўтарацца. Але гэта якась такая прымаўка: «Repetitio est mater studiorum», паўтаранне з'яўляецца маці для тых, хто вучыцца, то я думаю, што пэўныя рэчы паўкладаюцца вам яшчэ больш. Але ў большасці гэта канферэнцыя будзе крыху іншая. Так, мне недастаткова святла. О, мабыць, так. Паколькі мы перажываем год пад назвай «Асабістае маё навяртанне», гэтая канферэнцыя прадугледжана з мэтай, якая будзе дапамагаць у нашым навяртанні. Я сёння і аператар, і канферансье, все адразу. І ў гэтай канферэнцыі мы дакранемся некаторых элементаў, которые з'яўляюцца асновай для таго, каб перажыць навяртанне. Спрабуем заўважыць, чым з'яўляецца навяртанне і на якім грунце яно адбываецца. Пасля заканчэння канферэнцыі у вас, дарагая моладзь, будзе магчымасць штурмаваць мяне пытаннямі, адразу прашу лагодна. Але калі будуць пытанні сапраўды нуртаваць у вашым сэрцы, не бойцеся іх задаваць, на гэта будзе адпаведны час. А менавіта распачынаем нашу канферэнцыю: навяртанне і пакута. У часе малітоўных сустрэч, у часе рэкалекцыі, у Вялікім посце, пакутных набажэнствах альбо проста у многіх канферэнцыях мы чуем запрашэнне святароў, мы чуем запрашэнне нашых біскупаў. Да навяртання і пакуты. У гэтым годзе, который мы перажываем, гэтыя словы запрашэння гучаць асаблівым чынам, бо перажываем год пад лейтматывам «Навяртанне і пакута» альбо «Маё асабістае навяртанне». Гэта тэма мае падрыхтаваць нас на святкаванне стагоддзя фацімскіх аб'яўленняў, які будзем святкаваць праз 2 гады. Мы ўжо чулі аб гэтым учора з вуснаў нашага арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча. Чаму навяртанне такое важнае для чалавека? Што яно ў сабе змяшчае? У Святым Пісанні, у Евангелі ад Марка, сустракаем запрашэнне Езуса, якое гучыць як наказ: навяртацца і верыць у Евангелие. Это Марк, Евангелие от Марка, першы раздзел, 15 верш. «Навяртайцеся і верце ў Евангелие». Да гэтага заклікаюць таксама шматлікія прарокі Старога Запавету. Калі уважліва чытаем Святое Пісанне, можам заўважыць, што гэтых слоў у Старым Запавеце ёсць дастаткова шмат. Асабліва тады, калі бачым, што выбраны народ мае запрашэнне Бога жыць паводле ягоных загадаў, і гэтых загадаў адыходзіць. Запрашэнні прарокаў вельмі часта станоўчыя, настойлівыя, паўтараюцца і як бумеранг вяртаюцца ў сэрца выбранага народа. А таксама мы чуем гэтыя словы непасрэдна ад таго, хто рыхтуе дарогу для Езуса, Яна Хрысціцеля. «Навяртайцеся, бо блізка ёсць валадарства нябеснае». Евангелие от Матфея, 3 раздзел, 2 верш. Гэтай перамены патрабуе кожны, нават справядлівы. У першым лісце святого апостала Яна чытаем: «Калі кажам, што мы не маем граху, мы ашукваем самі сябе, і ў нас няма праўды». Ліст святого апостала Яна, першы ліст, першы раздзел, восьмы верш. Чым жа ёсць навяртанне і у чым з'яўляецца сутнасць гэтага ж навяртання? Чым жа ёсць пакута? Слова «навяртанне» з грэцкай мовы метаноя азначае змена спосабу разумення. Можам ужыць слова «змена спосабу мышлення». Перамена умысловая, за якім ідзе змена учынку, мэта перамена, новус разумення. Калі гэта азначае змену разумення і перамену ўчынку, вядома, што аўтаматычна паўстае ў нас пытанне: якое разуменне я павінен змяніць? За якім трэба змяніць канкрэтныя ўчынкі і якія ўчынкі? Каб даць адказ на гэтае пытанне, дазвольце на пачатку згадаць пра праўду аб чалавеку, кім ён з'яўляецца, кім з'яўляюся я, кім з'яўляешся ты, кім з'яўляецца кожны з нас. Адказ на гэтае пытанне вельмі добра прадстаўляе Ян Павел II, бо, будучы яшчэ кардыналам, у кнізе «Міласць і адпавядальнасць», «Любоў і адказнасць», Ян Павел II вельмі выразна зазначае, кім з'яўляецца чалавек. У першых параграфах гэтай кнігі ён паказвае вельмі яскрава гэта. Ён вылучае галоўнае адрозненне паміж чалавека ад расліннага свету, дзе адбываецца толькі вегетатыўны працэс. Ён адрознівае чалавека ад жывёльнага свету, дзе зазначае біялагічны працэс, а таксама развіццё і размнажэнне на аснове інстынкту, і сцвярджае, што чалавек, у адрозненні ад расліннага і жывёльнага свету, мае розум, якога не маюць ані расліны, ані жывёлы. Дзякуючы гэтаму розуму ён мае магчымасць прымаць разумныя, абгрунтаваныя рашэнні. Мае свабоду выбара, называем это вольную волю, якая спаўняе вялікую ролю ў прыняцці разумнага рашэння. І чалавек здольны любіць, чалавек здольны перажываць, ён здольны тварыць. І праз гэта адчыняецца унутраная духоўная сфера жыцця, якой не маюць ані расліны, ані мае таксама жывёльны свет. У кнізе Быцця, першы раздзел, з 26 по 27 верш чытаем: «І сказаў Бог: створым чалавека паводле вобразу нашага, падобнага да нас». Што азначае чалавек, створаны на Божы вобраз? Навучанне каталіцкага касцёла сцвярджае, што такія элементы, як свабодны выбар, розум, здольнасць любіць, здольнасць тварыць, здольнасць весці духовае жыццё, усё гэта з'яўляецца адлюстраваннем Божых элементаў, которые прабываюць у нас у нашым жыцці. Менавіта дзякуючы гэтым характарыстычным рысам кожны з нас з'яўляецца падобным да Бога. Это Божий вобраз, які ёсць у нас, і ён з'яўляецца дарам Бога. Чалавек не патрабуе навяртання, калі, распазнаўшы і прыняўшы Божы дар, карыстаецца ім, каб будаваць усё больш дасканалыя адносіны з Богом. Бог даў чалавеку розум, каб кіраваў уласным жыццём у спосаб разумны і на аснове розуму будаваў свае адносіны з Богом. Калі Бог у Бібліі звяртаецца з загадам «не забівай», мой людскі розум, які з'яўляецца дарам Бога, прымае, што Бог сабе пакінуў права захаваць жыццё ці яго забраць. Мой розум падказвае і сцвярджае, што я абсалютна не маю права рабіць гэты ўчынак. Бо Бог навучае проста не рабіць. Ён пакідае гэта рашэнне заўсёды для сябе. Усведамляючы і прымаючы гэты закон на аснове майго розуму, я выбіраю Бога. Калі Божае права кажа «не крадзі», на аснове розуму я разумею і прымаю гэтае запрашэнне, калі унікаю падобнага граху. На аснове розуму кожны з нас выразна разумее, які стыль жыцця Богу даспадобы, бо маем дадзенае Божае права, Божы закон, які акрэсліваюць выразна, які стыль жыцця Богу падабаецца, якім Бог хоча бачыць маё жыццё. Калі я гэта разумею і ў сваім выбары кіруюся асновай Божых прыказанняў, я абсалютна не патрабую навяртання. Бо я жыву ў еднасці з Богом. Я патрабую захаваць і ўмацаваць гэтую еднасць. Варта на гэтым месцы узгадаць прыклад багатага хлопца. Мы вельмі добра ведаем, да, фрагмент Евангелия з Марка, 10 раздзел, 17 па 30 верш. Я вам прачытаю толькі 17 па 21 верш. І калі Езус выходзіў у дарогу, вось падбег да яго адзін чалавек, упаў перад ім на калені і спытаўся у яго: «Настаўнік добры, што мне рабіць, каб унаследаваць жыццё вечнае?» Езус сказаў яму: «Чаму называеш мяне добрым? Ніхто не ёсць добры, толькі адзін Бог. Ведаеш запаведзі: не забівай, не чужалож, не крадзі, не сведч фальшыва, не ашуквай, шануй бацьку свайго і маці сваю». А той адказаў яму: «Настаўнік, усё гэта я захоўваў з юнацтва майго». Езус паглядзеў на яго з любоўю і сказаў: «Табе не хапае аднаго. Ідзі, прадай усё, што маеш, раздай убогім, і будзеш мець скарб у небе. Потым прыходзь і ідзі за мною». У гэтым фрагменце Езус выразна зазначае, што для таго, каб быць Богу даспадобы, дастаткова захоўваць Божыя прыказанні. Гэта дастаткова, каб Богу падабалася тваё жыццё. Канешне, мы ведаем з гісторыі багатага хлопца, што ён хацеў быць больш дасканалым і пытаецца далей Езуса Хрыста: «Што мне рабіць, каб быць дасканалым?» І мы ведаем гэту гісторыю, калі Хрыстус кажа, глянуўшы на яго з любоўю, што з'яўляецца не менее важна: «Раздай усё, што маеш, і ідзі за мною. Будзеш дасканалым». Дасканалым крокам любові, ідучы за Богам, это крок, калі аддаеш усё для таго, каб толькі атрымаць у наследства Божае валадарства, ідучы за Езусам. Каб жыць у еднасці з Богам, дастаткова верна захоўваць Божыя запаведзі. Аднак ведаць Божыя прыказанні і жыць імі — гэта зусім две вельмі розныя рэчы. Адным з драгацэнных дароў, дадзеных чалавеку Богам, это дар свабоднага выбару. Святое Пісанне ў кнізе Другазаконня, 30 раздзел, з 15 па 20 верша, кажа наступныя словы: «Кладу сёння перад табою жыццё і шчасце, смерць і няшчасце. Сёння загадваю табе любіць Пана, Бога твайго, і хадзіць яго дарогамі, выконваючы яго распараджэнні, права і загады, каб жыў і размнажаўся. А Пан, Бог твой, будзе табе благаслаўляць у краіне, якую ідзеш атрымаць на ўласнасць. Але калі сэрца тваё адвернеш і не паслухаеш, заблукаеш і будзеш аддаваць паклон іншым багам, служачы ім, абвяшчаю вам сёння, што напэўна загінеце. Недоўга будзеце прыбываць на гэтай зямлі, якую крочыце атрымаць пасля пераходу праз Ярдан. Як сведкаў бяру сабе сёння неба і зямлю, кладу перад вамі жыццё і смерць, благаслаўленне і праклён. Выбірайце жыццё, каб жылі вы і вашае патомства, мілуючы Пана, Бога вашага, слухаючы яго голас, імкнучыся да яго. Бо ў гэтым знаходзіцца тваё жыццё і доўгае прабыванне твайго побыту на зямлі, якую Пан прысягнуў даць продкам тваім, Абрагаму, Якаву і Якабу. Аўтар натхнёны, які пісаў гэтыя словы, зазначае, што Бог прапануе чалавеку выбар. Выбар добра. Гэта значыць да вернасці Богу і да вернасці ягоным загадам. Але што вельмі важна, ён не прыказвае. Што вельмі важна, ён не прымушае. І што вельмі важнае, ён не накідвае. Бог прапануе, шануючы выбар чалавека. І гэта, дарагія маладыя людзі, это вельмі вялікі дар, который Бог дае чалавеку. Дар, які чалавек атрымаў ад Бога: выбіраць свабодна і добравольна. Можаш выбраць дарогу зла, маеш права, выбіраючы наступствы. Можаш выбраць дарогу добра, маеш права, выбіраючы наступствы добра. Але ты свабодны, толькі Бог гаворыць: «Выбірай добро». Выбар залежыць да цябе. Здараецца сустрэць маладога чалавека, які паспрабуе пярэчыць гэтым словам. Як Бог дазваляе мне быць свабодным у маім выбары, калі дае свае загады і кажа: «Не забівай, не крадзі, не чужалож, не сведч фальшыва»? Ён дыктатар. Я неаднаразова сустракаў такіх людзей, дзе маладыя асобы гавораць: «Бог накідвае сваё права, а вы гаворыце пра свабодны выбар. Ён накідвае сваё права на мае плечы». Даючы свае загады, Бог зазначае, што ў рамках гэтай прасторы, у рамках прасторы Божых загадаў, у рамках прыказанняў крыецца нашае сапраўднае шчасце і наш Божы поспех. Аднак ён не забірае у кожнага з нас права грашыць і ламаць гэтыя загады. Чалавек можа гэта рабіць. І жыццёвы досвед шматлікіх нас гаворыць аб тым, што вельмі часта мы проста гэта робім. Мы гэта чынім. Як бы гэты ўчынак не называўся б, ён проста сумны. Бо адкідваючы ў сваіх выбарах прапанову жыць яго загадамі, мы выбіраем зло, якое не вядзе да жыцця вечнага, але зло, якое вядзе нас да смерці вечнай. Вельмі добра памятаем словы святого апостала Павла з ліста да Карынцінаў, першага ліста да Карынцінаў: «Наступствам граху ёсць смерць». А Бог кажа: «Выбірай жыццё, каб жыць». І гэта менавіта з'яўляецца смуткам Бога і з'яўляецца трагедыяй чалавека, што ён здольны ў сваім свабодным выбары перакрэсліць і адкінуць Божыя загады і выбраць тое, што мае выгляд добра, а фактычна выбірае тое, што яму шкодзіць. І ад чаго Бог хоча зберагчы, а мы вельмі часта ад гэтага Бога праз гэты выбар адыходзім. Такі выбар мы называем грахом. Калі чалавек ведае Божыя загады на аснове розуму, а таксама сваім свабодным выбарам іх адкідвае і выбірае тое, што супярэчыць гэтым загадам, мы называем такі ўчынак грахом цяжкім. Калі я свядома і добравольна у вялікай сферы перакрэсліваю, адкідваю Божы загад, я свядома і добравольна адыходжу ад крыніцы жыцця. Это грэх цяжкі. Грэх цяжкі нішчыць у нас Божую ласку. Наступствам такого граху, учынку свядомага, свабоднага і добравольнага выбару, у якім я адкідваю Божыя загады, з'яўляецца рэальнае аддаленне ад Бога. Як гаворыць святы апостол Павел, паўтару гэты фрагмент, это ліст апостола святого Павла да рымлянаў, 6 раздзел, 23 верш. «Наступствам граху смерць». Дух Святы стала запрашае такога чалавека да перамены свайго жыцця. Калі чалавек, ведаючы Божыя загады, стала іх адкідвае свядома і добравольна, ён сам адлучае сябе ад Бога праз свой выбар. Такі чалавек ніколі не будзе шчаслівы, бо пакідае крыніцу шчасця, якой ёсць Бог. Нават невялікі грэх прыносіць у нашае духоўнае жыццё дыскамфорт. А што казаць ужо праз вялікі? Менавіта тут, у такой сітуацыі, з'яўляюцца вельмі актуальнымі словы аб навяртанні. Это значыць вярнуцца да таго выбару, які прынясе гармонію ў маё жыццё. Вярнуцца да вернасці прыказанням Езуса Хрыста. Бо толькі гэтыя прыказанні прыносяць у жыццё чалавека паўнату жыцця, гармонію, радасць і шчасце. Нічога большага гэтую гармонію не верне. У працэсе навяртання вельмі важную ролю іграе усведамленне сэнсу нашага жыцця. Для чаго я пакліканы? Куды я імкнуся? Якая мэта майго жыцця? Варта ўзгадаць у гэтым месцы, што для некаторых асобаў Бог з'яўляецца блізкі, больш рэальны, чым прыдарожнае дрэва, якое кожны ў стане убачыць. Але для некаторых гэты Бог увогуле не існуе. Чаму так адбываецца? Вера — гэта дар, дадзены Богам, і гэты дар Бог хоча даць кожнаму. Няма такого чалавека, которому Бог не хацеў бы даць гэты дар. Але не кожны хоча яго прыняць, бо ўвайшоў у стыль жыцця без Бога. Свядома ці несвядома, але ён закрываецца на гэтага Бога. Дар веры можна выпрасіць у Бога, таму касцёл заўсёды запрашае маліцца аб навяртанні. На прыкладзе святого Паўла бачым выразна, як Бог на просьбу церпячага пераслед касцёла з рук Шаўла выпрошвае для яго ласку навяртання. З ярага пераследніка касцёла Шавал становіцца Паўлам. У далейшым святым апосталам Паўлам, які, сустрэўшы Езуса, ідзе і абвяшчае Евангелля сярод паганскіх народаў, робіць гэта з вялікім энтузіязмам, вельмі часта абвяшчае Евангелля ў голадзе, цярпенні, пераследзе, яго неаднаразова сустракае небяспека смерці. У выніку, навярнуўшыся да Езуса ўсім сваім сэрцам, за Езуса і касцёл святы апостал Павел пралівае кроў. Мы добра памятаем гэты момант навяртання, калі ў сваёй гарлівасці Шавал накіроўваецца за чарговымі хрысціянамі, каб іх пасадзіць у вязніцу. Робіць гэта з перакананнем. Але калі навяртаецца, з глыбокім перакананнем сведчыць пра Езуса Хрыста і перамяняе сваё сэрца. Это адзін з клароўных тыповых прыкладаў навяртання, дзе Бог праз сваю асаблівую ласку, часам так здараецца, натыхмест перамяняе сэрца чалавека. Блізкія з Богам адносіны, якія заключаюцца на ушанаванні і захоўванні яго загадаў, а таксама вернасць Богу, дыялог з ім. Это той кірунак жыцця, які жадае ад кожнага з нас добры Бог. Бог гэтага дыялогу чакае. Гэты дыялог Богу даспадобы. Аднак факты часта іншыя. Сёння шмат людзей намагаецца сваё жыццё будаваць без Бога. У нашым грамадстве гэта праяўляецца даволі выразна. Так будую сваё жыццё, што Бог мне проста не патрэбны, а нават з'яўляецца вельмі часта для мяне перашкодай у рэалізацыі маіх асабістых планаў. Для Бога вельмі часта ў маім месцы няма жыцці, а калі ёсць, то гэта невялікі кавалак. І вельмі часта гэты невялікі кавалак мы называем веру ў душы. Не ведаю, як вы, але я з такім разуменнем сустракаюся вельмі часта. Ойча, я веру ў душы, мне дастаткова, навошта мне хадзіць у касцёл? Да чаго альбо да каго можна параўнаць чалавека, які кажа веру ў душы, адначасова абсалютна не прымае святыя сакраманты, такія як споведзь, эўхарыстыя, іншыя сакраманты? Думаю, што адпаведным будзе параўнанне да спаткання з вобразам чалавека, чый воблік адбіваецца ў люстры. Сустрэча з гэтым воблікам, а не з чалавекам, не з жывой асобай Хрыста. З вобразам, які адбіваецца ў люстры, сустрэча з гэтым воблікам і абсалютна не з жывой асобай Езуса Хрыста. Тое, што перажываеш, кожны з нас перажывае ва ўнутраным сваім міры, альбо, інакш кажам, сэрцы, бо Біблія акрэслівае тое, што адбываецца ў тваім унутраным міры, як сэрца чалавека, все твае перажыванні, памкненні, пэўныя страхі, радасці, смуткі. Біблія акрэслівае гэта як сэрца чалавека, можам назваць дзеяннем Бога. Гэта пэўныя перажыванні, смуткі, расчараванні, радасці, прагнення чагосьці большага і лепшага і гэтак далей. Это адблескі Божых элементаў, якія зазначаюць, што ты створаны на Божы вобраз і на ягонае падабенства. Аднак гэта недастаткова, каб сказаць, што я размаўляю ў душы з Богам. Наадварот, гэтыя элементы сведчаць аб тым, што ты патрабуеш Бога, а ўвогуле яго не пазнаў. Чаму не пазнаў? Бо гэта толькі запрашэнне, каб рабіць чарговыя крокі наперад, пазнаць Езуса праз сакрамент споведзі, дзе ён, прабачыўшы грахі, дае сапраўдную свабоду. Пазнаць Езуса ў Эўхарыстыі, там, закаштаваўшы яго хоць раз, будзеш прагнуць Бога яшчэ і яшчэ, бо гэты эўхарыстычны хлеб Езус называе ключом да Божага валадарства. «Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, а я яго ўваскрашу ў дзень апошні». Это Евангелие от апостола Яна, 6 раздзел, 54 верш. Як жа ты можаш казаць, што верыш у душы, а адначасова не прыходзіш прыняць Езуса Хрыста ў святой камуніі? Ці можа галодны чалавек насыціцца запахам ад смачнага харчавання? Ці задаволены будзе чалавек, калі замест заплаты за сваю працу ён атрымае звон ад манет альбо шэлест ад грашовых банкнотаў? Абсалютна не. Так падобна і вера ў душы без практычнага навяртання і дзеяння, яна проста мёртвая. Святы апостол Якуб гаворыць так у другім раздзеле, 26 верш: «Так як цела без духа мёртвае, так таксама мёртвая вера без учынку». Тое, што перажываецца ў душы, это адблеск Божых элементаў ва мне, адблескі, якія мне дадзеныя Богам, але яны не з'яўляюцца Богам. Яны маюць заданне прывесці мяне да Яго, запрашаюць пазнаць Яго, распачаць шлях асабістых, асабовых адносінаў з Езусам. Але яны абсалютна Богам не з'яўляюцца. Чым з'яўляецца натхненне да таго, каб углубіцца ў духоўнае жыццё? Тым з'яўляецца прыемны водар смачнага харчавання. «Пайду за прыемным пахам смачнага харчавання, накармлю сваё цела». Пайду за натхненнямі унутранага запрашэння на сустрэчу з Езусам. Накорміцца моя душа. Выдаецца, это лагічна. Калі не буду ў адпаведны час прымаць часовую страву, што стане з маім целам? Калі не пайду за натхненнем і не сустрэнуся з Езусам, то што станецца з маёй душою? Сёння мы, дарагая моладзь 21 веку, і мы жывём у канкрэтным гістарычным часе. Мы вельмі часта у сучасным часе з'яўляемся майстрамі, прафесіяналамі ў заглушанні Божага голасу. На жаль. І адкідваем яго запрашэнне праз наш выбар, свядомы і добравольны. Вельмі часта у гэтым нам дапамагаюць такія рэчы, як інтэрнэт, музыка, забавы, фільмы, алкаголь, безупынная мітусня, якая прапануе шмат, а ў выніку забірае час і насычае унутраны мір усім, але не Богам. Мы стамляемся і разачароўваемся сваім жыццём, але абсалютна не вяртаемся да Бога, што самае цікавае. Мітусня гэтага свету заглушае ў нашым сэрцы вельмі часта Божыя натхненні і не дазваляе голасу Езуса Хрыста прабіцца праз мур клопатаў аб справах зямных. Свой жыццёвы эфір я запаўняю ўсім, што толькі трапляецца. І ў маіх вачах яно з'яўляецца добрым, але там няма месца на спатканне з Богам. Для Божай цішыні там няма месца для выцішэння, для Божай любові, бо эфір заняты. Ён не здольны, чалавек не здольны пачуць голас Езуса. Менавіта тут, на гэтым месцы, кожны з нас, тутай прысутны, патрабуе навяртання. Сэрца чалавека Ніколі не будзе спакойным, пакуль не створыць у сабе тую духовую прастору, у якой знойдзецца час на ўсведамленне, што без Бога, без Езуса Хрыста, без Духа Святога я ніколі не дасягну глубокага супакою, міру, сапраўднай жыццёвай радасці і сапраўднага шчасця. Гэта ёсць сапраўднае навяртанне. Вяртаючыся у двукоссі з гэтага свету, я хачу сваё жыццё планаваць у еднасці з Богам, абапіраючы яго на прыказаннях Пана. Адмовіцца ад жыцця без Бога — гэта яшчэ не ўсё. Усведамляючы сваю памылку, свой грэх жыцця без Бога, выдаецца, абавязковым для кожнага з нас з'яўляецца патрэба папрасіць у Бога прабачэння. Гэтаму служыць пакута. Чым яна з'яўляецца? Яна змяшчае ў сабе глубокую скруху, глыбокае шкадаванне за стыль жыцця без Бога, за ўчынкі, выбары, якія пярэчаць Божым загадам. Калі здараецца нам учыніць штосьці несправядлівае ў адносінах да бліжняга, мы просім у яго прабачэння, а шчырае прагненне паяднацца нярэдка выказваецца праз падарунак матэрыяльны, не толькі, мы часам удзяляем гэтай асобе свой час, дапамагаем у чымсьці, хочам направіць тое, што было пашкоджана, падобна і з пакутай. Апускаюся на калені перад святаром у канфесіянале, каб папрасіць прабачэння ў Бога і адбудаваць страчаныя адносіны. Часам, калі была зробленая шкода матэрыяльная, я маю абавязак яе направіць. Гэта адзін з важных элементаў. Пакута з'яўляецца актуальная і патрэбная таксама тады, калі асоба, навярнуўшыся да Бога, трапляе ў пастку граху. Гэта азначае, што веру, давяраю Богу, шукаю Яго, імкнуся Яго пазнаць больш, і на гэтым шляху здараецца слабасць альбо памылковы выбар, які трапляе пад катэгорыю грэх. У гэтым значэнні пакута ніколі не страціць сваёй патрэбы і вартасці. Яна заўсёды будзе актуальнай. Па прычыне граху першароднага кожны з нас здольны да памылкі і упадак у грэх. Святое Пісанне, а таксама айцы Касцёла асаблівым чынам кладуць націск на тры элементы пакуты. Это пост, малітва і міластыня. Можам параўнаць: кніга Тобія, 12 раздзел, 8 верш, Мацвея, Евангелія ад Мацвея, 6 раздзел, з 1 по 18 верш. І менавіта яны выказваюць навяртанне ў адносінах да сябе, да Бога і да бліжняга. Прынятае рашэнне посту засяроджвае маю увагу на Божых справах, што менавіта на іх я кладу націск усім сваім нутром, унутраным мірам, здольны адмовіцца ад рэчаў добрых, каб выбраць тое, што найлепшае. Пост з'яўляецца добрай праверкай, наколькі для глыбокай еднасці з Богам я магу пакінуць усё іншае, што прываблівае, насычае дабротамі гэтага свету, забірае маю увагу, мой час і нярэдка, здараецца, аддаляе ад Бога. Пост мае вялікую вартаснасць, калі чалавек здольны адрачыся добрых рэчаў па прычыне больш дасканалага выбару Бога. Езус запрашае сваіх апосталаў пасціць, што спрыяе ў змаганні са злым духам і прыбліжэнню да Бога. Евангеліст Марык у 9 раздзеле 28 вершы зазначае, калі апосталы не маглі выкінуць злога духа, гаворыць так: «Гэты род злых духаў выкідваецца постам і малітвай». Другі элемент, важны ў пакуце, это малітва. І малітва вядзе да непасрэднай сустрэчы з Богам, да глыбокай інтымнай унутранай еднасці з ім. Калі кожны з нас у спосаб непаўторны сустракаецца з Езусам і будуе на ўзроўні свайго унутранага міру досвед бескаштоўных непаўторных адносінаў з Езусам. Навяртанне павінна прыводзіць да малітвы і павінна адбывацца ў малітве. Навяртанне прыводзіць да асабовай і непаўторнай сустрэчы з Езусам. Гэтае спатканне, яно заўсёды новае і яно заўсёды іншае. Яно ніколі не бывае такім самым. Бо Бог, Езус Хрыстус, Ён жывы, а з кожнай жывой асобай заўсёды сустрэча непаўторная ў сваёй прыгажосці, тым больш, калі гэтае спатканне адбываецца з Богам. Трэці элемент у патрэбе пакуты — это міластыня. Міластыня не дазваляе затрымацца і засяродзіцца эгоістычным спосабам толькі на ўласных патрэбах, але дапамагае заўважыць каля сябе людзей, якія знаходзяцца ў патрэбе і якія таксама любяць Бога, якіх любіць Бог. Міластыня таксама дапамагае ўбачыць праўду, што ў дарозе да неба усе мы пілігрымы, і ў Божых вачах мы роўныя. Глыбіня чалавечых рысаў адчыняецца менавіта тады, калі ўмеем даваць, служыць, схіляцца з дапамогай, так, як гэта рабіў сам Езус Хрыстус. І пост, і малітва, і міластыня, яны актыўна спрыяюць перамене нашага сэрца і чыняць нас падобнымі да Хрыста, які не збіраў зямных матэрыяльных скарбаў, але жыў сярод людзей і кіраваў іх зрок на тое, што ў вышынях, на жыццё вечнае. Пакута мае нас кіраваць менавіта ў гэтым напрамку. Справу навяртання нашага жыцця вядзе таксама Дух Святы. І гэта ён, калі прыходзіць у сэрца чалавека, пераконвае яго аб граху, судзе і справядлівасці, як гаворыць Святое Пісанне. Дух Святы пераконвае аб граху, але таксама паказвае выхад з гэтай запутанай жыццёвай сітуацыі, праз якую мы заслужылі смерць, вядзе да пакаяння, указваючы вялікую Божую міласэрнасць. Варта тут даць адрозненне, што калі ў наше жыццё прыходзіць спакуса і злы дух пераконвае нас аб граху, ёсць две розніцы ад таго, як пераконвае Святы Дух. Злы дух гаворыць: «Ты грэшны, я знаю твой грэх, і табе няма выхада». А Святы Дух гаворыць: «Ты грэшны, я знаю твой грэх, і я паказваю выхад». А выхадам з'яўляецца заўсёды пакута і шкадаванне за свой грэх. Добрая навіна для нас заключаецца ў тым, што Бог у сваёй вялікай міласэрнасці ніколі не абмежаваў колькасці свайго прабачэння. Мы добра памятаем той фрагмент Святого Пісання, калі святы Пётр пытаецца Езуса: «Колькі разоў маю прабачаць, калі брат саграшыць супраць мяне? Ці аж сем разоў?» І добра памятаем адказ Езуса: «Не кажу табе, аж сем разоў, але аж 77». Это фрагмент з Евангелия от Матфея, 18 раздзел, з 21 по 35 верш. І Езус зазначае гэтым, што прабачаць трэба заўсёды. Паколькі Езус навучае грэшнага слабога чалавека прабачаць заўсёды, Пётр некалькі раз адрокся Езуса, і Хрыстус запрашае яго прабачаць заўсёды, то тым больш Бог у сваёй дасканаласці і любові, ці не здольны ён прабачаць яшчэ больш і з большай любоўю? Напэўна, здольны. І гэта чыніць да сённяшняга дня. Любоў Бога прывяла Езуса Хрыста на крыж, на якім памёр справядлівы за несправядлівых, каб знішчыць моц смерці і граху, каб перамагчы ворага чалавека, сатану, які, спакушаючы да граху і запрашаючы грашыць, пазней аскаржае і нішчыць людскую асобу. Бо, як кажа Святое Пісанне, ён забойца. Бо, адлучаючы нас ад Бога, адлучае ад крыніцы жыцця. Езус, полюбіўшы сваіх да канца, іх полюбіў і пакінуў нам прыклад сваёй міласэрнасці. Імі з'яўляюцца сакраманты, асабліва сакрамант споведзі, крыніца Божай міласэрнасці, сакрамант Эўхарыстыі. Касцёл называе гэты сакрамант найдастойнейшым сакрамантам. Прымаючы святую камунію, Езус жыве ў нашым сэрцы. Сакрамант споведзі Езус аддаў у рукі сваім апосталам: «Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя, на кім пакінеце, на тым застануцца». Евангелие апостала Яна, 20 раздзел, 23 верш. І ад гэтага моманту гэтая ўлада пераказваецца праз рукі святароў да сённяшняга дня. Это сакрамант міласэрнасці, дзе шчыра, проста, з даверам, не ўтойваючы ніякага граху, я называю грахі па імені Езусу, і гэты Хрыстус праз рукі святароў іх прабачае. Ён ж больш ніколі да іх не вяртаецца. Ёсць такі жарт, што Езус мае адну вялікую слабасць. Ён ніколі не памятае тых грахоў, якія былі вызнаныя. І гэта для нас добрая навіна. Гэта сакрамант Божай любові, у якім да сённяшняга дня Езус не перастае любіць і прабачаць. Гэта сакрамант, дзякуючы якому смерць траціць над кожным з нас сваю ўладу, а нам адчыняюцца брамы неба. Дазвольце у кароткай малітве падзякаваць Езусу Хрысту за яго любоў, якую ён пакінуў нам і застаўся з намі у святых сакраментах. Езу Хрысце, Ты з любові да нас стварыў чалавека, стаўся чалавекам, памёр з любові да нас на крыжы. Ты з любові да нас уваскрос, узышоў на неба і чакаеш нас, сваіх дзяцей, у сваім валадарстве. У святых сакраментах Ты прыбываеш з намі і няспынна нас запрашаеш трываць у еднасці з Табой. Просім Цябе сёння, глянь з вялікай міласэрнасцю на нас, грэшных і слабых людзей, якія шукаем паратунку ў Тваім прабачэнні, і пакорна просім Цябе, будзь літасцівы да нас, грэшных. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дзякуй за ўвагу. Вялікі дзякуй, можна прысесці. Моладзь шаноўная, згодна з планам у 10:45, праз 3 хвіліны, наступны пункт нашай праграмы, усе маеце праграмку. Не, хто не мае яшчэ? Я бачу, свір прыехаў, так? Цэлы аўтобус, але яны яшчэ не маюць праграмы, бо не зарэгістраваліся, таму Аліна тут ёсць, я бачу, каб падысці пасля, праз 15 хвілін будзе перапынак, падысці на стол рэгістрацыі і зарэгістравацца моладзі са свіры. І можа, хтосьці сам сваім чынам неяк даехаў, таксама зарэгістравацца, атрымайце бэджык, атрымайце праграму, каб ведаць, што і дзе адбываецца. Наступны пункт нашай праграмы гэта пытанне да дакладчыка. Ксёндз Міхаіл, вельмі, мне здаецца, так добра, з Божай дапамогай нам тлумачыў пра навяртанне да Хрыста, да Бога. Шчыра кажучы, асабіста я сядзеў, учора быў у споведзі, а сёння яшчэ захацелася схадзіць. Але гэта будзе грахі, пака не буду казаць. Будзе ў нас сёння пакутнае набажэнства, магчымасць паспавядацца, таму хто будзе жадаць навярнуцца да Пана Бога, вярнуцца, то такая магчымасць сёння будзе. І хто бы хацеў, можа, спытацца айца Міхаіла, штосьці, можа, незразумелае, а можа, нейкія свае пытанні маеце, то можна падысці сюды, да мікрафона, спытацца, і я спадзяюся, айцец Міхаіл адкажа на ўсе пытанні. Запрашаю. У матросов нет вопросов? Не бойтесь. Калі ласка, вон ідуць, дзяўчына некая ідзе ці не? А, туды на выхад. Нема пытанняў? Ну, отец Михаил, а во, ідзе зараз пытанне будзе, калі ласка. Слава Ісусу Христу. Такое пытанне пра вашу канферэнцыю. Вы казалі, што вось неверуючыя кажуць пра тое, што вера ў душы, всё такое. Ну, добра, мы адкажам так, як вы казалі. А яны скажуць, што у кожнага свая вера. Што адказаць на такое, вось, калі яны ўжо кажуць нешта ў адказ такое, каб, што ўжо нельга нічога сказаць? Это Валера Бобровский из Минска. Вельмі прыгожае пытанне, гэта пытанне вельмі часта задаюць. Мне вельмі падабаўся адказ быўшага рэктара універсітэта каталіцкага Андрэя Шостка, который казаў у такім выпадку заўсёды: шукай праўду. І праўда давядзе сабе заўсёды да таго, што ёсць Бог, ёсць Езус Хрыстус, который памёр на крыжы, ёсць Святы Дух. Шукаючы праўду, раней ці пазней ты сустрэнешся з тым, што ёсць хтосьці найвышэйшы, і гэты найвышэйшы не нейкі безасабовы Бог. Заўсёды прыйдзеш да таго, што ёсць Бог Айцец, ёсць Хрыстус, ёсць Дух Святы. Адкрыеш. Бо гэты Бог, который стварыў увесь свет, ён стварыў цябе, ён стварыў прагненне праўды. І раней ці пазней, калі ты шукаеш праўду, ты сустрэнешся з гэтым адказам. Просто сустрэнешся з Богом. Мы верым, што Бог даступны да кожнага чалавека. І навучанне каталіцкае навучае такім чынам, што нават калі ты ніколі не чуў пра Езуса Хрыста, калі ніколі не чуў пра Духа Святога, пра Бога, а жывеш угодна з сумленнем, а сумленне заўсёды з'яўляецца голасам Бога, ты будзеш збаўлены, ты пазнаеш гэтага Бога. Бо сумленне — это голас Пана ў нашым сэрцы. Я падказаў бы так. Дзякую. Ну, аўтарытэт рэктара каталіцкага універсітэта Андрэя Шостка. Андрэй Шостра, вядома, вялікі рэктар. Але мне проста яшчэ як дадаць да гэтага тое, што отец Михаил сказаў, самы любімы фрагмент Евангелія Яна Паўла II, хто ведае? Святога. Ніхто не ведае, нават мітрапаліт не ведае. Ну, я чытаў пра гэта ў кніжцы пра Яна Паўла II. Гэта фрагмент з Евангелія ад Яна, 8 стих, 38 глава, 32 стих. Библию читаете? Ну и что там написано? Кто-нибудь мае Библию? Ну, в интернете можно поглядеть. Ну и что там написано? Ян 8, 32. Это то, об чем казаў отец Михаил только что. З Бібліі написано. Это таксама аўтарытэтная кніга, мне здаецца. «Познаете истину, и истина сделает вас свободными». То, что отец Михаил казаў. Шукайце праўду. Познаете правду и будете свободными. Ну, прабачце, што я так дадаў. Да гэтага. І, моладзь, можа, яшчэ нейкія пытанні ёсць, калі ласка. Po polsku to się mówi, kto pyta, ten nie blądzi. Nie, kto pytaецца, той не губляецца, так, па-беларускі ператлумачым. Таму пытайцеся, я ведаю, што вы пытанне маеце. О, калі ласка, запрашаем. Ну, можа, так, каб отец Михаил не прадстаўляў, можа, самі прадстаўцеся, адкуль вы, як вас завуць, і пытанне. Аліна з Бабруйска. Такое пытанне. Бывае так сумна, калі вельмі блізкі родны чалавек адыходзіць ад касцёла, ну, ўжо там нейкі яшчэ ў дзіцячым падлеткавым узросце і, ну, і на пытанне, як, чаму, простым тэкстам адказвае: «Мне гэта не патрэбна, мне гэта не цікава». І што тады застаецца ад нас? Проста малітва ці заставіць, як ёсць, яму права выбара яго асабістага? Ці ваш адказ? Падлеткавы чалавек — это колькі яму гадоў? Гэта мой родны брат, і адразу пасля прыняцця камуніі, так, ўжо перастаў хадзіць у касцёл. Дзякуй вялікі. Вот вы сказалі, 12. 12 год. Чаму пытаюся пра колькі год? Каталіцкае навучанне, педагогіка гаворыць пра чатыры ўзросты, этапы ўзрастання. Першы этап называется анемія, это до 4 года, гетераномія 4 до 12 прыкладна, потом ідэаномія з 12 до 18 і аўтаномія з 18 прыкладна і вышэй. Кожны этап мае сваю спецыфіку, і ў кожным этапе ёсць патрэбная бацькоўская апека над сваімі дзецьмі. Калі, напрыклад, у першым этапе да 4 год бацькі ўжо пачынаюць рабіць знак крыжа, дзіцё свядома, як бацькі кленчуць перад абразамі, моліцца і глядзіць, што для бацькоў это штосьці важнае. Адбываецца пэўнае засяроджанне на малітве, адчуваюць атмасферу павагі, не такую, як у штодзённых рэчах, але на малітве, калі становяцца яны іншыя. Нараджаецца пазнаванне Бога. Это натуральнае прагненне, натуральная рэч, которую мы патрабуем. Так як вучымся пісаць, мы павінны патрабаваць это. Зараз я секундочку, яшчэ не дайшоў да адказу. Тады было 12, а зараз ужо, ну, 27. Разумею. Цудоўны век. Другі этап — это этап, у котором чалавек пачынае аўтарытэтаў слухаць. Ён беспракаслоўна слухае аўтарытэтаў. Што кажуць бацькі, ён это прымае, калі бацькі з'яўляюцца аўтарытэтамі. Бо можна навучыць хлусіць. Гавару адно, раблю іншае. Дзіцё навучыцца абманваць. У гэтым этапе вельмі часта, калі бацькі гавораць: «Ідзі ў касцёл», самі не ідуць, дзіцё навучыцца абманваць. Яно навучыцца, будзе паўтараць дзеянні бацькоў. У трэцім этапе дзіцё пачынае думаць сам. Аўтарытэты кажуць тое, а я думаю. Это падрастковы век, у который вельмі часта складаны, это ваш век вельмі часта. І вельмі часта пачынае супрацівіцца бацькам, настаўнікам, часам нават і святарам, калі не з'яўляецца аўтарытэтам. Это важны этап, бо я будую свой погляд на гэтае жыццё. Ты з'яўляешся аўтаномнай асобай, маеш права свой позірк выбудаваць да гэтага свету. І гэта працэс вельмі важны. Але ў гэтым працэсе, калі не перажыўшы першыя этапы два правільна, вельмі часта Бог часам становіцца перашкодай. І, на жаль, у гэтым этапе змяніць маладога чалавека вельмі складана. Яго змяніць можа толькі прыклад бацькоў, прыклад аўтарытэтаў. І далей, калі пачынаецца этап аўтаноміі, чалавек ужо прыняў рашэнне: я ведаю, хто я ведаю, што я хачу зрабіць, я ведаю, якім напрамку хачу ісці, і вы, калі ласка, мяне не вучыце. А калі вучыце, я вас паслухаю, але, як у Святым Пісанні святому Паўлу сказалі, але другім разам. І зраблю тое, што мне падабаецца. І вельмі часта гэта і праблема педагогікі, которая адбылася дзесьці занядбання са стороны бацькоў. Але каб не скидывать все на бацькоў абсалютна, скажем, бо бацькі нашы вельмі часта універсітэту не заканчивали, да. Вельмі часта яшчэ з'яўляецца праблема уласных выбараў і уласнага асяроддзя, у которым я з'яўляюся, уласных інтарэсаў. І гэта час падрастковы, у которых я выбіраю, я фармірую. І трагедыя, калі фармірую без Бога. А пазітыўна, калі я бачу, што Бог для мяне з'яўляецца кімсьці. Што магу зрабіць у гэтым выпадку? Две рэчы: малітва заўсёды за свайго брата, малітва за свайго блізкага чалавека, бо Бог гаворыць: «Прасіце, будзе вам дадзена». А тое, што мы гаварылі на першай канферэнцыі, хто быў у майстэрні, калі ты жывеш Богам у глыбокай еднасці, Хрыстос гаворыць: «Калі жывеш у еднасці са мной, прасі ўсё, што хочаш, я табе дам». Жыві ў еднасці, прасі за свайго брата. А другая рэч, которая таксама вельмі важная, твой прыклад без накідвання прымусу. Такія словы, як «надо», «павінен», «абавязкова», «трэба», это словы прымусу. А якая рэакцыя ў нас на словы прымусу? Як бык на чырвоную плахту, на чырвоную вопратку. Ніхто не любіць, калі ў маладым веку асабліва прымушаюць. А ты пакажы прыгажосць сваёй веры. Прыгажы, што ты траціш, пакажы, што ты траціш, калі туды не прыходзіш. Пакажы, што магло б быць так, так і так, але ты выбіраеш іначай, маеш права. Я выбіраю тое, што я хачу. І твой прыклад, твоя малітва і твой прыклад можуць схіліць ягонае сэрца да перагляду сваіх вартасцяў. І тады можуць прыняць іншае рашэнне. Это працэс, ён часам складаны, таму што калі глядзём, што наш блізкі чалавек не выбірае тое, што добрае, а што Божае, у нас часам кроецца сэрца. І тады мы хочам на сілу перацягнуць. На сілу не получится. У данным ужо моманце на сілу не атрымаецца. На сілу можа зацянуць дзіцёнка до 12 год, который слухаюць аўтарытэтаў. Але калі чалавек ужо прынимаюць пэўнае рашэнне ў 27 год, это ўжо сфарміраваны мужчына. І толькі уласны прыклад, малітва і паказваць, што ты траціш, калі не прыходзіш да гэтых святых сакраментаў. Дзякую. Ну і што, моладзь? Яшчэ 5 хвілін па плану ёсць пытанне. Як кажуць, тры разы штука. Калі ласка, запрашаю вас. Трэцяе пытанне. Прывітанне ўсім, я Аня з Маладзечна. Я неаднойчы сустракалася з такім пытаннем, што калі мы сустракаемся тут у Івянцы ці ў Будславе, у сваім асяроддзі нам добра, мы ўсе вернікі, але калі прыязджаем дадому, ва універсітэты, такое пытанне, што людзі на цябе так не варта глядзяць, што ты нейкі не такі, як ты, веруючы, калі ты молішся ў раніцы, ўначы і перад сняданнем, абедам, вячэрай, і людзі неяк не так глядзяць, што ім адказаць і як сябе паводзіць. Дзякую. Колькі табе год? 22. Прабачце, хлопцы, што пытаюся. Дзякуй вялікі. Это той век, у котором стабілізуецца твоя вера. Для цябе важнымі з'яўляюцца момантамі быць вернай раніцай, вечарам у малітве, у нядзельнай імшы, у тваіх прыватных малітвах, таксама перад сняданнем, абедам і вячэрай. І для цябе важным момантам з'яўляецца, што скажуць іншыя. Это змаганне аб вернасць веры. Заўсёды, калі мы вяртаемся з той супольнасці, у которой мы аднадумцы, у супольнасці гэтай веру перажываць намнога лягчэй. Выпрабаванні пачынаюцца, калі мы вяртаемся ў наша асяроддзе. І там мы ведаем, што ніхто вельмі часта не гуляецца, да, гаворыць сваю думку, якая яна ёсць, і яна заўсёды вельмі часта яна не згодная з хрысціянскім навучаннем. Это проверка твоей веры, у которой ідзе змаганне аб тваёй вартаснасці. Вельмі важнай справай у такіх рэчах з'яўляецца супольнасць, то есть аднадумцы у веры, сябры, которые с тобой прыязджаюць на венец, ты ж не адна прыехала, дзяліся гэтым з імі, яны будуць дапамагаць табе в этом узрастаць, каб не зламалася. І менавіта не бойся тых, которые насмейваюцца з веры. Вельмі часта той, хто насмейваецца, так сапраўды ў сэрцы думаюць: а ў яе ёсць пэўнай вартасці, а я іх не маю. Але ён баіцца это сказаць. І будь вытрывалая, бо калісьці тваё вытрыванне будзе табе ў радасць, і убачыш, што тыя, хто смеецца з веры, раней ці пазней, яны будуць вымушаны прызнаць Бога, іначай наступствам за грэх смерць. А ты выбрала найлепшую частку, так што будь верная ў гэтым. Ну. Дзякую. Ну, а яшчэ 3 хвілінкі, пытанне ёсць. Ёсць, калі ласка, Кастусь, запрашаем. Або ведаю, Кастусь гэта наш катэдральны парафіянін, прадставіў яго. Так, мяне завуць Кастусь, я з Мінску. І вось у мяне такое пытанне. Вы казалі пра веру ў душы. І вось, калі былі вось толькі першыя хрысціяне, у іх жа не было ні касцёлаў, ні сакраментаў такіх вось, але ж яны верылі ў душы, і ці я так разумею, ж іх вера была сапраўдная, што вось тут. Ну, першыя хрысціяне ўжо мелі сакраменты. Апосталы не мелі сакраментаў яшчэ, потому что хадзілі з Езусам Хрыстом. А першыя хрысціяне ўжо мелі сакраменты, мы сустракаліся па нядзелях на супольнае ламанне хлеба, Святое Пісанне это зазначае. І іхная малітва абапіралася, іхнае спатканне абапіраліся перадусім на словах апосталаў, потом нараджалася традыцыя, з гэтага нараджалася канкрэтныя хрысціянскія рухі, і которые да сённяшняга дня так распаўсюдзіліся, а Браліся веру ў душы. Гэта пытанне мы, святары, вельмі часта чуем. Чаго я маю хадзіць да касцёла? Я магу з Богом пагаварыць і дома, і на вуліцы, і дзе хачу. Ну так, напэўна, памаліцца можаш, можаш пагаварыць. Але ці чаго я павінен ісці на святую імшу? Калі я магу включыць тэлевізор, сёння па тэлебачанні можна, ці ў радыі. Ну, так, можна, але гэта для людзей, для тых, якія не могуць прыйсці на імшу. Яны хворыя, яны знаходзяцца ў тым месцы, дзе няма касцёла і гэтак далей. Добра таксама і таму, хто ходзіць да касцёла. Аднак тут ёсць такое добрае, што отец Михаил сказаў, што кажа, што гэты там, скажем, шэлест банкнотаў гэта не тое, што маеш гэтыя банкноты ў кішані. Вось. То самае, я учора ў Гродні быў, ну і адзін светскі чалавек мне сказаў такую рэч, кажа, вось тут да святара звярнуўся адзін малады чалавек: «А чаго я там да споведзі буду хадзіць? Сёння можа патэлефаную да ксяндза, выспаведуюся па тэлефоне, па мабільніку, у меня ёсць, у яго ёсць праз інтэрнэт, і ўсё ў парадку будзе». А святар кажа: А можа ты, кажа, так ты праз інтэрнэт і абед бы з'еў дзесьці? Напэўна, нічога з гэтага не выйдзе». Таксама падыдзем да вітрыны і бачым там добрыя смачныя рэчы, ну але это вітрына, это шкло яшчэ ёсць тут, і ніяк з гэта не будзе. Гэта верыць трэба ў душы, сапраўды, але трэба таксама гэтай сваёй верай жыць. І гэты далей былі таксама, дзякую тым, хто задаваў пытанне, вельмі прыгожае пытанне былі. Трэба памятаць аб выхаванні маладога пакалення. Гэта ўсё распачынаецца. Ведаеце, ёсць такі прыклад, што ідзе чалавек з старэйшы бацька, напрыклад, з сынам і кажа: «Такое дрэўка маленькае, выцягні гэтае дрэўка». Той яго вырваў. Больше вырваў, отец уже не можа вырваць. Таксама з намі, калі ад маладосці нас бацькі, старэйшыя людзі, нашыя браты, сёстры навучаць да этого добра, вырываць гэтае зло, пакуль яно яшчэ малое, мы яго вырвем, а калі ўжо вырасце, то яно ўжо нас паканае, мы яго не зможам паканаць. Паканаць зможам, калі, вядома, звернемся да Бога, і Бог нам. дапаможа, трэба толькі звярнуцца, тое, што было сказана, што д'ябал кажа, што ж ты знаходзішся ў такой сітуацыі, што ніхто табе не дапаможа. Не дапаможа, ты грэшнік, я аб гэтым ведаю, але Бог табе дапаможа. І яблыка не падае далёка ад яблыні, і таксама вельмі многа залежыць ад выхавання дзяцей, выхавання маладога пакалення. Сёння мы ўсе радуемся, што катэхізацыя праходзіць пры касцёле, так званых нядзельных школках. Гэта вельмі добра. Аднак ёсць і негатыўны бок гэта ўсяго. Бацькі аддалі у гэту школку, і слава Богу. Усё, святар, катэхетка, катэхізатар ці сястра законная ўсё навучаць, да першай камуніі прыйшлі, і на гэтым амен, канец. Чаму амен? Бо бацькі не моляцца, бацькі не ходзяць да касцёла, бацькі не спавядаюцца, не прымаюць святой камуніі, у іх заўсёды няма часу, ну і вядома, што няма часу у гэтага самага, у дзяцей таксама, яны бяруць з гэтага прыклад. Недавно чытаў такі анекдот у расійскай там прессе. «Вот я уже воцерковилась, я уже хожу в церковь каждое воскресенье, но этот мой муж, только рыбалка, больше ничего. Ну, больше ничего. Ну ладно с этим мужем. Ну вот сын, сына-то Андрей зовут. Вот сегодня я тоже иду в церковь. Ну и сын крутится рядом с отцом около этих снастей там всяких рыболовецких. И тогда я: Андрюша, ну пойдем в церковь». Молчит Андрюша. «Ты знаешь, откуда твое имя, Андрюша?» «Ну откуда?» «Ну, от имя апостола, Андрей Первозванный, первый. Апостол? А муж, а кто такой апостол?» «Ну, апостолы были, 12 апостолов, были рыбаками. Христос их позвал, все оставили, пошли за Иисусом. Говоришь, рыбаками были? Да, были рыбаками. Говоришь, все оставили и пошли за... Да, все оставили, пошли за Иисусом. Не настоящие рыбаки были, настоящий рыбак рыбалки не оставит». На жаль, мы так живем. На жаль, мы так живем. У мінулым годзе быў сінод, прысвечаны сям'і. І цэлы пункт, цэлы раздзел быў прысвечаны менавіта выхаванню дзяцей. Цяпер новы сінод. Перад сінодам нам, біскупам, прысылаюць такі спецыяльны дакумент, ну, аб чым найбольш будзе займацца, якімі пунктамі будзе займацца сінод. Зноў гэты самы раздзел ёсць. Не было касцёла ў савецкія часы, у часы ганенняў на веру, на касцёл. Не было святароў, не было рэлігійнай літаратуры, не было «Католік Пай», не было там «Каталіцкі вестнік» газеты ці гэтак і іншых. Але бацькі былі, былі нашыя дзяды. Я іх кожны дзень, мы бачылі іх раніцай і вечарам молячыхся. У нас у вёсцы, дзе я радзіўся, касцёл быў адчынены ўвесь час, але доўгі час не было святара. Але кожную нядзельку, кожнае свята да касцёла. Калі я на захадзе аб гэтым кажу, кажуць: А чаго там ісці, імшы не было?» Не было. Але быў ружанец. Была там малітва крыжовага шляху. Былі іншыя малітвы. І дзіця ўзрастала ў паняцці, у свядомасці той, што нядзеля — гэта дзень панскі. І гэта быў прыклад, які прыцягваў нас усіх. І спытайцеся у людзей, святароў майго пакалення, яшчэ, можа, і малодшых некаторых, як менавіта вера была пераказана ад бацькоў, ад старэйшых людзей. І нездарма папа Францішак у сваёй першай энцыкліцы «Lumen Fidei», «Святло веры», нагадвае аб тым, што вера перадаецца, як гэты агонь запальвае факел. Мы павінны быць гэтым агнём, каб у сваім асяроддзі, у тым асяроддзі, што тут казалі, што прыходжу ў універсітэт, а там усе не вераць. Можа, з мяне смяюцца. Ну, хай смяюцца. Але застанемся тым вогнішчам, тым агнём, які запаліць гэты перакажа агонь веры іншым людзям. І я спадзяюся і жадаю вам быць гэтым моцна палячымся агнём веры у наш час, ужо ў 21 стагоддзі, калі сапраўды быць веруючым чалавекам — гэта азначае быць сапраўды героем Евангелія, героем Езуса Хрыста. Дзякую. Дзякуй вялікі, эксцэленцыя, за гэтыя словы, за ваше сведчанне. Не было святара у Адэльску, калі геаграфічна назваць пункты, але быў маленькі, прошу прабачэння, Тадзік, які з бацькамі, з дзядулямі хадзіў. І нават трымаўся моцна за руку сваіх бацькоў, зараз маем мітрапаліта. Не толькі святара, мітрапаліта маем, правда? Дзякуем Богу за гэта. І, дарэчы, хацеў бы сказаць, што, напэўна, сярод нас ёсць маладыя людзі, якія таксама, можа, адчуваюць голас паклікання. Сярод нас ёсць клерыкі, семінарысты, іх можна пазнаць па сутанах, альбо без сутанах все равно пазнаць можна, як кажуць, па брывяжовых тварах. Я клерыка так пазнаю. Твар свеціцца і пузыры на нагах. Это значит, моліцца шмат. Гэта клерык, значыць. Ёсць у маладых людзей пытанні адносна там семінары, там ці нейкія пошукаў жыццёвых, то можна звяртацца да кожнага клерыка, да святароў. А ёсць, можа, пытанне ў дзяўчын ці таксама ў маладых людзей да законнага жыцця. Увесь час я даю вам стопрацэнтную гарантыю, што калі вы падыдзеце і спытаецеся ці ў сястры закона, ці у клерыка, ці ў ксяндза, што гэта за хабіт, чаму вы так адзеты цікава. Я б таксама хацела такую сукенку апрануць, бо гэта арыгінальна, я хачу быць іншай ад другіх, то сястра ці ксёндз вам растлумачыць, што за сукенка і навошта яе насіць. Ну, ось, гэта такое заклік для тых, хто паваланне шукае ў жыцці, а моладзь заўсёды шукае паклікання, бо куды і чаго ісці. Ужо троху мы перавалілі за акрэслены час. Зараз у нас па плану перапынак, падчас якога я кажу: той, хто яшчэ не зарэгістраваўся, трэба зарэгістравацца. Такія умовы удзелу ў гэтым спатканні. Распачалі мы нашу сустрэчу песняй. Была музыкальная пауза, пакуль мікрафоны настроілі. Калі жадаеце, калі яшчэ не стаміліся, я магу і скончыць песняй. Добра. Медиатор есть у кого-нибудь? Медиатор. Медиатор, ведаеце, что такое медиатор? Что? Калі ласка. Можа, такой чыталі дакумент «Медиатор Деи»? Дзякуй вялікі. Что такое медиатор? Латинское слово. Такой вот треугольничек? Не. Это кусок пластмассы. Что такое медиатор? Не ведаеце? А слово «медиа»? Что значит? Ну, сярэдзіна. Блізка, блізка, але медиа — гэта сярэдзіна, а медиатор. Р, лацінскае слово, окончание на «р», мужский род. Что гэта? Можна сказаць, што чалавек мужскога роду, але медиатор таксама мужскога роду. Пасрэднік. Не сярэдзіна, а пасрэднік. У гэтым выпадку гэта пасрэднік паміж пальцамі і струнамі. А ёсць яшчэ адзін пасрэднік, медиатор Деи. Хто такі, як яго імя, хто ведае? Моладзь, хто пасрэднік? Дэй — это Бог. Дэй — это Бог. Кто? Медиатор Деи. Папа римский документ целый написал, ну. Ну что, ну Иисус Христос, ну. Анекдот расскажу вам. Лепей песня. Сестра на катехезе пытается у детей: «Дети, что такое рыжая по елках скача?» Маўчанне. Ну, по елках у лесе были. Ну, маўчанне. Ну, такая пушистая. Один хлопчык падымае руку, кажа: «Па пісанню гэта вавёрка». То, што вы кажаце. Але мы на катэхезе, пытанне задае сестра. Ну, хіба гэта Езус Христус? Медиатор Деи — это Езус Христус. Ось, ну і абяцаная песня, бо інтэрнэтам карыстаюся, бо, ну, слаба, не часта пою песні. Адносна споведзі, пакуты нас можа штосьці палохаць, баімся чагосьці. Баімся вызнаць грахі, там, што ксёндз пра нас падумаць, яшчэ штосьці. Гэты страх, ён звычайны, чалавечы, але Езус у Евангелі вельмі часта кажа: «Не бойся». Ксёндз Кірыл Бардонаў калісьці прыехаў з прыміцы аднаго святнакурсніка і сказаў: на імшы ксёндз Александр Дулінец заспяваў наказанне песню. Мне так спадабалася: «Ты ведаеш гэтую песню?» Я говорю: «Ведаю». Зараз падзялюся вамі з гэтай песней на рускай мове. Не ищи себе оправдания в уходящем и ускользающем. Небеса открывают знания исповедникам и прощающим. Просто жить уже не получится, если внял откровению Божьему. Правда станет твоей попутчицей в постижении невозможного. Ты не бойся, боль не навсегда. Вот уж стражник взял копье. Ты не бойся, крест любовью дан во спасение твое. Между будущим и вчерашним днем мимолетнее настоящее. Значит, жизнь — это просто связь времен в перекрестии происходящего. А чего ж мне так, Господи, хочется жить в неведении и забвении, воздавать земному почести, словно вечен в течение времени? Ты не бойся, все вместе, боль не навсегда. Вот уж стражник взял копье. Ты не бойся, крест любовью дан во спасение твое. Каждого з вас. Дзякую за увагу. Перапынак. Праз 15 хвілін сустракаемся тут. Будзе Б4 выступаць. Божая банда былых бандытаў. Запрашаем. Медыятар, хто мне даў, калі ласка, хачу вярнуць. Так, она начинается с ДЕ, ДЕ, ДЕ. A gdzie jest Basia Pospieszalska? Ребятки, вообще. Божаю славім Езуса. Узносім рукі мы да неба, сэрцам спевам, усёй душою славім Езуса. Не страціць спрацаваны, поўны радасці і шчасця. Славім Езуса. Не страціць спрацаваны, поўны радасці і шчасця. Слаўлю Езуса. Узносім рукі мы да неба, танцам спевам, слаўлю Езуса. Узносім рукі мы да неба, танцам спевам, усёй душою слаўлю Езуса. У кавярні, у касцёле, у вандроўцы ў чыстым полі. Слаўлю Езуса. У кавярні, у касцёле, у вандроўцы ў чыстым полі. Слаўлю Езуса. Узносім рукі мы да неба, танцам спевам, усёй душою слаўлю Езуса. Узносім рукі мы да неба, танцам спевам, усёй душою слаўлю Езуса. Калі калі цешуся здароўем, слаўлю Езуса. Калі змораны хваробай, калі цешуся здароўем, слаўлю Езуса. Узносім рукі мы да неба, танцам спевам, усёй душою слаўлю Езуса. Узносім рукі мы да неба, танцам спевам, усёй душою славім Езуса. Dziękujemy bardzo grupie smyczkowej. Dziękujemy. Tam są gitarzyści podchodzą do tych mikrofonów teraz. Bliżej, bliżej, bliżej. Pana zaśpiewają. Разам. Пана заспяваю, насычае ён мяне. Раз, два, тры. Пана заспяваю, ён мяне насыціў дабром. На честь Пана заспяваю, насычае ён мяне дабром. На честь Пана заспяваю, насычае ён мяне Цяпер будзе спяваць «О Стварыцель Дух прыйдзі». Кто знает? Кто знает? То я не знаю, почему он сидит здесь, а не здесь. Але кто знает, то будет спяваць з нами. Добра? Месцы. Вядома, што хочацца і воздуха свежага глынуць, але ёсць праграма, якая распрацаваная была, і таму паводле праграмы дзейнічаем. Таму праходзьце, выцішаемся, перастаем размаўляць, і праз хвілінку распачнецца гэта канферэнцыя. To zaczyna. Chciałem, bo wiem, że jest tutaj wielu ludzi z Kościoła, którzy pokładają w Panu nadzieję, którzy chodzą już lata, lata Jego drogami, którzy modlą się i poszczą czasami i modlą się dniem i nocą. Chcę wam... Pauza, słuchajcie! Ostatnia szansa dla tych, którzy chcą zaufać Bogu z mojej strony. Ja wrzucam wyzwanie i daję zaproszenie. W liście do Rzymian napisane jest tak. Jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem, a w swoim sercu uwierzysz, że Bóg zbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Albowiem ustami wyznaje się ku zbawieniu, a sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu. To nie jest tak, że ja sobie robię tutaj koncertową jazdkę, wiesz? Ja chcę ci powiedzieć, że ja kiedyś stanąłem przed tą decyzją i zaufałem Bogu. Poprosiłem takich ludzi, chrześcijan, żeby się modlili ze mną. I ja wyznałem Jezusa swoim Panem i Bóg uwolnił mnie od narkotyków, od alkoholu, od pornografii. Tak, nie wstydzę się mówić o tym, co było. Witamy, Bóg zaczynamy. postawił moje nogi na skalę, dzisiaj jest inaczej. Nie okoliczności. Toż zaśpiewamy piosenkę, Ale ja idę w którą imieniu Jezusa. wczoraj Moje życie zaśpiewaliśmy. stało się wspaniałe. Bóg powiedział, Było, lecz dawno się skończyło to, Wiesz, co było. każdy z nas Pamiętacie kiedyś to? stanie przed Bogiem. Dobra, no to śpiewamy. Powie, jak przeżyłeś swoje To jest życie. historia mojego życia. Bóg spojrzy na ciebie i albo będziesz Opowiem wam historię z mojego życia. Nie była ona wesoła, ale była ona ciekawa i miała lekkiego doła. Były wzloty i upadki, myśli złe, samobójcze. Czułam się przez 20 lat opuszczona, niekochana i samotna. Ale coś się wydarzyło pewnego dnia. Ja zrozumiałam to, że jest ktoś, kto kocha mnie. Cały czas jest przy mnie, chroni, broni. Chroni, broni. Uwaga! Było, lecz dawno się skończyło to, co było. To, co było, było, lecz dawno się skończyło to, co było. Było, lecz dawno się skończyło. Było tak śmieszno mi na tamten świat. Gdy byłam nastolatką, chodziłam ożygana, przez ludzi palcami wytykana. Moje serce krzyczało o pomoc, o litość, o miłość, lecz nikogo nie było, bo dla mnie miłość dawno się skończyła. Myślałam, że miłość szybko przemija, jest podstępna jak żmija. Nie było nikogo, kto by mógł mi pomóc, pokochać, przytulić też i ze mną też poszlać. Było tylko samo zło, zło i przestępstwo. Nie było nikogo do momentu, gdy iskierka pojawiła się. Była ona dla mnie miła, od tamtej pory wiem, że ona była przysłana od Najwyższego Pana, bo ona była przysłana od Najwyższego Pana. Było, lecz dawno się skończyło. Wtedy zaczęłam rozmyślać, że jest coś, oprócz przekonała mnie iskierka, że to jest miłość, o której źle myślałam. Ona jest wspaniała miłość, którą ja szukałam. Były wzloty i upadki, ale było dalej źle. I w ogóle to nie chciało mi się żyć na tym durnym świecie. I co o tym powiedzieć, co? 1, 2, 3, 4. Było, lecz dawno. To, co było, było. Było, lecz dawno się skończyło. W końcu postanowiłam skończyć ze swoim życiem, bo nie widziałam sensu w niczym, nikt nie chce mi pomóc. Ja nie chciałam też pomocy, nikt mnie nie rozumie. Ja się wciąż źle czuję, ale przyszedł ktoś, kogo ja nie znałam i z łatwością mu zaufałam. Nikt mi nie chciał w to uwierzyć, to co przeszłam, to co teraz czuję. Gdy on obok mnie jest, chroni, broni. On najwspanialszy, uratował życie moje. Nigdy nie myślałam, że on może kochać jedną zranioną, od wszystkiego oddaloną, zakłopotaną i skrzywdzoną. Powiedział, że kocha cię, kocha też i mnie. On będzie z nami do końca życia, to się wie. Dzięki Tobie, Panie, dzisiaj jem chleb na śniadanie. Nic złego mi się nie stanie, bo Ty mi błogosławisz, nigdy nie zostawisz. Bo Ty mi błogosławisz, nigdy nie zostawisz. Pragnę, abym była już u Ciebie w Twoim domu w niebie, bo Twoja miłość jest większa niż wszystko zebrane. To jest dzisiaj tutaj i w Wieńcu dla Was rapowane. Nie chcę, abyś wołał do Boga, jak jest tylko trwoga. Chcę, abyś pokonał wroga za pomocą Boga. Niech Jezus Pan obetrzy Ci łzy z Twoich ran, wtedy już nie zostaniesz sam. Chcesz być blisko Niego, dobre życie mieć, to przyjdź do Niego. Taka prosta rzecz. Było! Wszyscy! Było, lecz dawno się skończyło to, co było. To, co było, było. Było, lecz dawno się skończyło to, co było. Witam Was bardzo serdecznie. Chcę powiedzieć, że jesteśmy przedstawicielami Stowarzyszenia Pomocy Arka Noego. Пані хоче вам сказати, що вони з'являються представниками товариства Арка Ноєго, так називається, Ноєго Ковчег по-білоруську. Mianowicie nasz zespół nazywa się 4B, co w pełnym tłumaczeniu znaczy Boża Banda Byłych Bandytów. І гурт, як ви вже почули, називається 4B, 4 літери Б, Божа банда былых бандитів. I dziękujemy Wam bardzo, że możemy tutaj być pośród Was. І ми вдячні, що можемо бути тут серед вас. Chcę powiedzieć, że naprawdę mamy tutaj wspaniały czas. І сапраўды можам сказаць, што у нас тут цудоўны час. Jesteśmy ludźmi, którzy jeżdżą po całej Polsce. Мы тыя людзі, якія ездзім па ўсёй Польшчы. Bywamy w takich miejscach jak zakłady karne, А бываем у такіх месцах, як турмы, zakłady poprawcze, таксама папраўчыя калоніі, domy samotnej matki, дамы адзінокай маці domy dziecka. І таксама дзіцячыя дамы. Bywamy również w szpitalach psychiatrycznych. Таксама у бальніцах псіхіятрычных. Bywamy również na ulicach, І проста на вуліцах. W szkołach podstawowych, średnich, gimnazjalnych. У пачатковых школах, у сярэдняй школе і ў гімназіях. Bywamy również na wyższych uniwersytetach. І таксама ў вышэйшых навучальных установах. I wszędzie tam, gdzie jesteśmy, głosimy Ewangelię. І дзе мы ёсць, там мы абвяшчаем Евангелле. Mówimy o tym, co Pan Jezus uczynił w naszym życiu. Кажам пра тое, што Езус учыніў у нашым жыцці. I bez względu na to, jak wygląda życie każdego człowieka, І нягледзячы на тое, як выглядае жыццё кожнага чалавека, każdy z nas może być naprawdę szczęśliwym człowiekiem. Кожны сапраўды можа быць шчаслівым чалавекам. Dlatego zachęcam Was, abyście naprawdę otworzyli swoje serca na to, co będzie tutaj mówione. Таму я заахвочваю вас, каб вы па-сапраўднаму адкрылі свае сэрцы на тое, што будзе тут сказана. Życzę każdemu z nas, abyśmy mieli teraz dobry czas. І жадаю кожнаму з вас, каб мы правялі тут добры час. I niech przede wszystkim Pan Jezus będzie uwielbiony. І перадусім няхай будзе Пан Езус праслаўлены. A teraz zaprosimy jeszcze Gosię, aby coś zarapowała. A zaraz Gosia. Najpierw coś powiem. Mam na imię Gosia. Маё імя Гося Малгажата. Mam 29 lat. 29 гадоў мне. Mieszkam w Polsce. Żywę w Polsce. I przyjechałam tutaj, aby opowiedzieć wam, co się wydarzyło w moim życiu. І прыехала сюды, каб распавесці, што здарылася ў маім жыцці. Bo żeby nie Chrystus, to nie było mnie by dzisiaj tutaj z wami. І каб не Хрыстос, то я б не была тут з вамі. Wychowałam się w rodzinie, gdzie rodzice nadużywali alkohol. Я выхоўвалася ў той сям'і, дзе бацькі ўжывалі алкаголь. Mój tata bardzo bił moją mamę. А тата вельмі біў маму. Robił jej bardzo dużą krzywdę. Вельмі крыўдзіў яе. I przy okazji robił krzywdę mi i moim trzem braciom. І бывалі такія выпадкі, што крыўдзіў і мяне, і маіх трох братоў. Mieszkaliśmy w takim małym domku, gdzie kiedyś mieszkały kury i mój tata zrobił z tego domku dwupokojowe mieszkanie dla mnie i dla mojego rodzeństwa. А мы жылі ў такім памяшканні, дзе калісьці было куратнік, і тата зрабіў з гэтага такога мяшкання двухпакаёвае, дзе жылі яна і з братамі разам. Nie mieliśmy przez 20 lat łazienki, toalety. І цэлых 20 гадоў не мелі туалета і душа. Byliśmy bardzo biednymi ludźmi. Nie mieliśmy się w co ubrać, nie mieliśmy czasami przez miesiąc chleba w domu. А мы былі настолькі беднымі людзьмі, што часамі не мелі што адзець і нават хлебу не мелі дома. Wszystkie pieniądze, które mój tata gdzieś tam zarobił czy dostał, były przeznaczone na alkohol. І ўсе заробленыя грошы татам былі прызначаныя на алкаголь. Kiedy miałam 9 lat, zaczął we moim sercu pojawiać się wielki bunt i sprzeciwiałam się moim rodzicom. І калі было мне 9 гадоў, то ў маім сэрцы нарадзіўся такі бунт, і я пачала супраціўляцца сваім бацькам. Nie słuchałam rodziców, robiłam co chciałam. I сапраўды не слухала і рабіла, што хацела. W szkole byłam bardzo mocno odrzuconą osobą z powodu, że nie miałam fajnego ubrania. У школе я таксама была адкінутая з-за таго, што не мела прыгожага адзення. Moja nienawiść do taty stawała się coraz większa. I mój gniew, nienawiść do taty z każdym dniem stanowili się все большими. Kiedy o godzinie 2:00 w nocy słyszałam, jak mój tata krzyczy i wrzeszczy i bije moją mamę i mama wpada do pokoju i ja wchodzę w tą awanturę, to pojawiała się naprawdę coraz większa nienawiść. І кожны раз, калі а другой гадзіне ночы я чула, як мой тата у нянавісці крычыць на маці, а я ўваходжу і гэта бачу, то з кожным днём нараджалася во мне ўсё больш ненавісці. To, co widzieliście wczoraj, tą historię, to była prawdziwa historia z mojego życia. Тое, што вы бачылі учора, гэта была сапраўдная гісторыя з майго жыцця. W wieku 13 lat chciałam się powiesić. І ўжо з 13 гадоў я хацела павесіцца. W wieku 16 lat rodzice wyrzucili mnie z domu. Калі мела 16, то бацькі выкінулі мяне з дому. Zaczynałam technikum, А я толькі пачынала вучыцца ў тэхнікуме, ale nie miałam gdzie mieszkać. Але не мела дзе жыць. Mieszkałam gdzieś u wujka, potem u koleżanki. А спачатку жыла ў дзядзі, потым у сяброўкі. Chodziłam na dyskoteki. Chodziłam do Miałam bardzo dużo znajomych, którzy byli dealerami, alkoholikami. А таксама было вельмі шмат знаёмых, которые былі дылерамі, алкаголікамі з дрэннымі Zaczęłam звычкамі. Pić, zaczęłam palić, zaczęłam przeklinać, obrażać innych ludzi. І я таксама пачала піць, таксама пачала курыць, абражаць, праклінаць іншых людзей. I czułam bardzo, bardzo mocno nienawiść do taty. Я адчувала вялікую, вялікую нянавісць да свайго таты. I czułam się bardzo odrzuconą osobą. Я адчувала, што я вельмі адкінутая асоба. Zostawiłam szkołę. Я кінула школу. Miałam same złe oceny ze szkoły, w szkole. Мне былі самыя нізкія дрэнныя адзнакі ў школе. Psychicznie nie dawałam rady. Depresję miałam bardzo mocną. Не магла даць сабе рады са сваёй псіхікай і мела вялікую дэпрэсію. I cały czas myślałam o tym, żeby umrzeć. Увесь час думала пра тое, каб памерці. Chciałam skończyć życie na tym świecie, beznadziejnym świecie, gdzie wszędzie jest ból, krzyk i nienawiść. І я хацела скончыць жыццё на гэтым свеце, на свеце, дзе ёсць крык, боль і нянавісць. Ale wiecie, co się stało? Але ведаеце, што здарылася? W tym technikum ktoś głosił mi Ewangelię. У гэтым тэхнікуме, дзе вучылася, хтосьці абвяшчаў мне Евангелле. Ja słyszałam o Bogu wcześniej. Раней я чула пра Бога. Chodziłam do kościoła. I chodziła do Widziałam, kościoła. Jak ksiądz czytał Biblię. Бачыла, як святар чытае Біблію. Klękałam. Станавілася на калені. Wołałam do Boga. І ўсклікала да Бога. Ale ja go nie znałam. Але я яго не ведала. Bo nigdy w życiu. Так, і ў мяне панавала такая думка, што я альбо заб'ю сябе, альбо не ведаю што, але сілы не мела. I w pewnym czasie szłam ulicą i zabrali mnie dwóch mężczyzn. Podwieźli. А, і аднойчы я ішла па вуліцы, і мяне забралі два мужчыны і Pomyślałam, павезлі. Wow, to jest super czas, żeby mnie ci mężczyźni zabili. А, і я падумала: ух ты, гэта якраз такі час, каб гэтыя мужчыны мяне забілі. I wsiadłam do samochodu do nieznajomych ludzi. Prosiłam ich, żeby zrobili bardzo złą krzywdę mi i zabili mnie. І я села ў машыну да незнаёмых людзей і прасіла іх, каб яны мяне забілі. Oni mówią: dziewczyno, co ty mówisz, co się stało z tobą? Gdzie cię mamy zawieźć? A ja mówię: tu do lasu, skończcie z moim życiem, bo nie mam dla kogo żyć. Яны запыталіся: дзяўчына, што ты кажаш? Куды мы цябе павінны завесці? А я адказала: у лес, я тут хачу скончыць сваё жыццё. O, oni, Bo nie mają wiecie, sensu. Wiem, że ci mężczyźni byli przysłani od Boga, ponieważ odwrócił się jeden z nich i powiedział do mnie: Gosia, zobaczysz, twoje życie od dzisiaj się zmieni. Але я вам скажу, што гэтыя мужчыны былі ад Бога, бо адзін павярнуўся і сказаў мне: Гося, Гося, вось паглядзі, ад сённяшняга дня тваё жыццё распачнецца наноў. Zawieźli mnie do dziewczyny, która głosiła mi w technikum odzieżowym Ewangelię. І яны прывезлі мяне да той дзяўчыны, якая ў тэхнікуме, дзе я вучылася, абвяшчала Евангелле. Kiedy poszłam do niej, ona mówi: Gosia, dzisiaj albo nigdy. І яна мне тады сказала: Гося, сёння альбо ніколі. Dała mi Biblię. I dała mnie Biblię. I powiedziała: Bóg chce zmienić dzisiaj twoje życie. I сказала: Bóg chce zmienić сёння twoje życie. Ja mówię: moje życie już jest niczym. A ja сказала: a moje życie już ništo. Ale tak mówiła do mnie, mówiła i usłyszałam właśnie pieśń. A яна казала мне, казала, i ja nareszcie poczuła песню. Przyjaciela mam, co pociesza mnie. Przyjaciela ja маю, што мяне суцяшае. Gdy o jego ramię oprę się. Калі аб яго раны я абапруся. I tak dalej. I wiecie co? Moje życie się zmieniło w jednej sekundzie. І ведаеце, маё жыццё змянілася за одну секунду. Bo zrozumiałam, że przyjacielem moim jest Jezus Chrystus. Бо я зразумела, што маім сябрам ёсць Езус Хрыстос. Że to naprawdę On za mnie umarł, za moje grzechy. І што гэта ён сапраўды памёр за мяне і за мае грахі. Że On wziął cały wstyd. І што гэта ён узяў увесь сорам. Całe odrzucenie. Гэта адкіданне. Brak miłości. Wszystkie choroby. Усе мае пажаданні, прагненні, хваробы. On wziął całe zło na siebie na krzyżu. Ён узяў усё гэтае зло, праклёны на крыжы. I kiedy tak czytałam pierwszy raz w życiu Biblię, doszłam do tego fragmentu, gdzie jest w Ewangelii Mateusza napisane modlitwa Ojcze Nasz. І калі я чытала Евангелие, то дайшла до таго моманту, дзе ў Мацвея ёсць напісаная малітва «Ойча наш». I na końcu jest napisane, bo jeśli odpuścisz ludziom ich przewinienia, odpuści i wam Ojciec Wasz Niebieski, a jeśli nie odpuścisz ludziom i Ojciec Wasz Niebieski nie odpuści wam waszych przewinień. To jest 14 i 15 wers. 6, 14, 15. Tak, 6. 14, 15. А ты, калі будзеш маліцца, увайдзі ў свой пакой і, зачыніўшы дзверы, маліся да Айца свайго ў скрытасці. Айцец твой, які бачыць скрытае, узнагародзіць цябе. А молячыся, не гавары многа, як пагане. Так. Бо яны лічаць, што шматслоўі сваім будуць пачуты. А не. Так. Że przebaczy Bóg Ojciec, jeżeli ty przebaczysz swoim Jakie tam 13? Бо калі вы адпусціце людзям грахі іх, дык і ваш Айцец, які ў небе, адпусціць вам. А калі вы не адпусціце людзям, то Айцец ваш не адпусціць грахоў вашых. Ja zrozumiałam, że ja muszę przebaczyć mojemu tacie. І я тады зразумела, што мне патрэбна прабачыць майму тату. Jeżeli masz w sercu nieprzebaczenie, musisz mu przebaczyć, bo Bóg Ojciec nie przebaczy tobie. І калі ты ў сэрцы маеш непрабачэнне, то ты павінен прабачыць. Pojechałam do domu. І паехала тады дадому. Bardzo długo nie widzieliśmy się z rodzicami. Мы вельмі доўга не бачыліся з бацькамі. Wchodzę do domu, a mój ojciec, gdzie ty byłaś? I zaczął mnie wyzywać. To było normalne. І калі толькі ўвайшла дадому, то сказаў: «Дзе ты была?» І пачаў крычаць. Ja robiłam to samo. Co cię to obchodzi? Nie jesteś moim ojcem. А я пачала рабіць тое самае, крычаць: «Што з таго? Ты ж мой бацька». Ale tym razem było inaczej. Але ў гэты раз было зусім па-іншаму. Bóg pokierował moim życiem i skłoniłam swoją głowę i powiedziałam, ja przyjechałam was przeprosić za moje nieposłuszeństwo. Але ў гэты раз было па-іншаму. Я прыйшла і сказала: «Я прыехала, каб папрасіць у вас прабачэння». I powiedziałam, tata, pamiętasz, jak ci powiedziałam przy policjantach, że cię nienawidzę, że chcę cię zabić? І сказала яму: «Тата, ты памятаеш, калі я пры міліцыі сказала, што цябе ненавіджу і хачу цябе забіць?» On mówi, tak, pamiętam. I on сказаў: «Так, я памятаю». I ja mu mówię, to teraz ci mówię, że cię kocham. А сёння я табе кажу: я цябе люблю. I on zrobił krok do tyłu i mój tata poszedł płakać do pokoju. Ён зрабіў крок назад і пайшоў плакаць у пакоі. To był pierwszy cud, który Bóg uczynił z moim tatą. І гэта быў першы цуд, які Бог учыніў з яе татам. Ponieważ to nie było zwykłe słowo kocham cię. Бо гэта не былі простыя словы «люблю цябе». Ale Bóg włożył przez swoje słowo, przez swojego Ducha Świętego w moje serce prawdziwą Bożą miłość. Але гэта Бог уклаў у маё сэрца праўдзівую Божую любоў. Ja nie potrafiłam temu człowiekowi przebaczyć. Мне не атрымлівалася гэтаму чалавеку прабачыць. My nie możemy nic zrobić. Але мы нічога не можам зрабіць. Ale jeżeli Bóg nam pomoże, Bóg może zrobić dużo rzeczy przez nas. Але гэта Бог можа зрабіць шматлікія рэчы праз нас, гэта Ён нам дапаможа. I Bóg wylewa miłość dzisiaj przez moje życie. І гэта Бог вылівае зараз любоў праз маё жыццё. Wiele razy myślę, ale jak ja? Ty mnie używasz? І шмат разоў я думаю, а як это так? Ты мяне ужываеш, выкарыстоўваеш? I chcę wam powiedzieć, że jesteś cennym Bożym dzieckiem. І я хачу вам сказаць, што вы з'яўляецеся каштоўным Божым дзіцём. Uniżajmy się przed Bogiem i dajmy Bogu się używać. Прынізімся перад Богам і дазволім Яму намі карыстацца. Bo tylko przez Jezusa Chrystusa jesteśmy zbawieni. Бо толькі праз Езуса мы збаўленыя. Nikt inny za nas nie umarł na krzyżu. І ніхто іншы за нас не памёр на крыжы. Tylko Jezus. Толькі Ён, Езус. Zaśpiewam wam piosenkę. Widzę Ciebie, kiedy śpisz. Widzę Ciebie, kiedy śpisz. Бачу цябе, калі ты спіш. To jest piosenka dla was. Спеў для вас. Jak wyobraźcie sobie, że Bóg śpiewa dla was. Да, уявіце сабе, што Бог для вас спявае. Bo kiedy napisałam tą piosenkę, to się zdziwiłam, że taka fajna, bo ja nie umiem pisać. Калі я напісала яе, то падумала: ух ты, якая добрая, бо я не ўмею пісаць. Mam nadzieję, że zrozumiecie po polsku, ale niech Duch Święty działa. Dobra? Że Bóg widzi was. Troszeczkę. Widzę Ciebie, kiedy śpisz, widzę Ciebie, kiedy zmagasz się, ale Tobie mówię dziś, dasz radę ze mną iść, bo nie jesteś słaby, ale jesteś kimś. Jesteś moją własnością, jesteś moją osobowością, nosisz w sobie mój charakter, możesz żyć bez pary, bo należysz do mnie, moim jesteś skarbem, przeznaczony do zwycięstwa, tak! Bądź wpatrzony w górę, nie spoglądaj tylko w chmurę, ale wytyl wzrok, spójrz jeszcze głębiej, możesz odziedziczyć wszystkie rzeczy, które są dla ciebie przepisane, bo masz zwycięstwo zagwarantowane. Nie wiem, czy wiesz, ale ode mnie dowiesz się, że Jezus patrzy na ciebie każdego dnia, miesiąca i godziny, nawet w nocy. Nie zamykają się na ciebie Jego oczy. On się nie męczy, On nie zasypia, bo On jest Bogiem jedynym i prawdziwym. On zbawił ciebie, wykupił ciebie, do ciebie należy wybór. Czy znajdziesz się w niebie, czy przyjmiesz łaskę Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś. Czy przyjmiesz Jego łaskę, Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś, kim naprawdę jesteś. Przez Jezusa Chrystusa jesteś dzieckiem nie Poncjusza Piłata, ale Boga Ojca, który stworzył kawał świata. Stworzył ciebie, stworzył mnie, stworzył nas na podobieństwo swe. On jest dobry, On jest szczodry, kocha cię i nie zachwieje się wykonać słowo swe w twoim życiu, to się wie. On nie zachwieje się wykonać słowo swe. On się nie męczy, On nie zasypia, bo On jest Bogiem jedynym i prawdziwym. On zbawił ciebie, wykupił ciebie, do ciebie należy wybór. On nie zasypia, bo On jest Bogiem jedynym i prawdziwym. On zbawił ciebie, wykupił ciebie, do ciebie należy wybór. Czy znajdziesz się w niebie, czy przyjmiesz łaskę Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś. Czy przyjmiesz Jego łaskę, Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś, kim naprawdę jesteś. Widzę ciebie, kiedy śpisz, widzę ciebie, kiedy zmagasz się, ale tobie mówię dziś, dasz radę ze mną iść, bo nie jesteś słaby, ale jesteś kimś. Jesteś moją własnością, jesteś moją osobowością, nosisz sobie mój charakter, możesz żyć bez bary, bo należysz do mnie, moim jesteś skarbem, przeznaczony do zwycięstwa, tak. Bądź wpatrzony w górę, nie spoglądaj tylko w chmurę, ale wytyl wzrok, spójrz jeszcze głębiej, możesz odziedziczyć wszystkie rzeczy, które są dla ciebie przepisane, bo masz zwycięstwo zagwarantowane. On się nie męczy, On nie zasypia, bo On jest Bogiem jedynym i prawdziwym. On zbawił ciebie, wykupił ciebie, do ciebie należy wybór. Czy znajdziesz się w niebie, czy przyjmiesz łaskę Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś. Czy przyjmiesz Jego łaskę, Jego zbawienie? Możesz w życiu przeżyć olbrzymie olśnienie, objawienie, kim naprawdę jesteś. I razem było? Było, lecz dawno się skończyło to, co było. To, co było. Również i ja chcę podzielić się tym, co Pan Jezus uczynił w moim życiu. Я таксама хачу падзяліцца тым, што Бог учыніў у маім жыцці. Już wcześniej co nieco wspominałam na ten temat, kiedy mieliśmy tutaj profilaktyki antyuzależnieniowe. Штосьці я ўжо ўзгадвала, калі мы тут мелі практыкі антысузалежніцкія. I chcę powiedzieć, że ja kiedyś byłam osobą, która wychowywała się w bardzo niskim poczuciu własnej wartości. Хачу сказаць, што я была той асобаю, якая мела вельмі нізкую самаацэнку. Pomimo tego, że jestem najmłodsza spośród ośmioosobowej rodziny. Між тым, я з'яўляюся наймалодшай з сям'і, дзе выхоўвалася 8 дзяцей. W dzieciństwie nigdy nikt mnie nie przytulił i też nigdy nikt nie powiedział do mnie słowa kocham cię. У дзяцінстве ніхто мяне не прытуліў і не абняў і не сказаў мне словы «Я люблю цябе». Mój tata niestety był uzależniony od alkoholu. І, на жаль, мой тата таксама быў залежны ад алкаголю. Odkąd sięgam pamięcią, mój tata nie mieszkał z nami w domu, ponieważ musiał się wyprowadzić. І, як я памятаю, мой тата не жыў з намі у нашай сям'і, таму што павінен быў пакінуць. I pomimo tego, że widywałam się z nim od czasu do czasu. І не гледзячы на тое, што бачылася з ім час ад часу, to tak naprawdę nigdy go nie było przy mnie w chwili, kiedy ja tego potrzebowałam. Але насапраўды яго не было ніколі ў тую хвіліну, калі ён мне быў патрэбны. I właśnie to też przyniosło bardzo poważne konsekwencje w moim dorosłym życiu. І нарэшце гэта прынесла свае не вельмі добрыя вынікі ў маім дарослым жыцці. A pomimo tego, że z resztą mojej rodziny mieszkaliśmy pod jednym dachem. А між тым, што ў нашай сям'і мы жылі пад адной страхою, to tak naprawdę byliśmy dla siebie zupełnie obcymi osobami. Нягледзячы на гэта, мы былі адзін для аднаго чужымі людзьмі. Nie mieliśmy żadnych relacji między sobą. У нас не было ніякіх зносін, стасункаў паміж адзін з адным. I jako małe dziecko bardzo często musiałam słuchać krzyków. І як я была малым дзіцём, то чула вельмі шмат крыкаў. Bardzo często musiałam słuchać awantur, które były w moim domu. І вельмі часта чула такія выпадкі, авантуры, якія былі ў маім доме. I tak naprawdę nawet nigdy nie miałam własnego miejsca, do którego mogłabym się schować przed tym wszystkim i uciec od tego wszystkiego. І я не мела ніякага месца, каб схавацца ад гэтага ўсяго. Jako 13-letnia dziewczyna zaczęłam też porównywać się z innymi dziewczynami. І ў 13 год я, як іншыя, пачала параўноўваць сябе з іншымі дзяўчаткамі. Mniej więcej w tym wieku zaczęłam kupować różnego rodzaju czasopisma młodzieżowe. Ну і ў гэтым узросце пачала набываць часопісы для моладзі. Zaczęłam porównywać się do tych wszystkich dziewczyn, które widziałam w gazetach, które widziałam na jakichś plakatach. Параўноўвала сябе з тымі дзяўчатамі газетнымі, ці которые былі на плакатах. W jakichś teledyskach telewizyjnych. Ці у якихсьці перадачах па тэлебачанні. I zawsze uważałam, że ja jestem gorsza. Я заўсёды думала, што і лічыла, што я горшая, Zawsze uważałam, że jestem brzydsza. Што я не такая прыгожая. A na dodatek tego wszystkiego bardzo często powtarzano mi to, że do niczego się nie nadaje. А яшчэ вельмі часта паўтарала, што нічога мне не атрымаецца. Mając 16 lat, po raz pierwszy próbowałam zakończyć swoje życie, ponieważ uważałam, że to jest jedyny sposób na rozwiązanie moich problemów. У 16 год я спрабавала скончыць сваё жыццё самагубствам, бо лічыла, што гэта адзінае выйсце. Jednak po tej nieudanej próbie samobójczej jako młoda dziewczyna zaczęłam chodzić na imprezy, zaczęłam chodzić na różnego rodzaju dyskoteki. І пасля гэтага выпадку, пасля няўдалай спробы самагубства, я як дзяўчына пачала хадзіць на розныя сустрэчы, такія вечарынкі, дыскатэкі. I zaczęłam szukać tej miłości w ludziach, zaczęłam szukać tej miłości przede wszystkim w mężczyznach. І я пачала шукаць гэтую любоў найперш у людзях і ў мужчынах. Uważałam, że któryś z nich da mi to, czego nie otrzymałam w swoim własnym domu. А шукаць таго, чаго я не атрымала ў сваім дому. Uważałam, że któryś z nich będzie w stanie zapełnić pustkę. W wieku 22 lat Bóg postawił na mojej drodze człowieka, który mi zaczął mówić o Bogu, który zaczął mi mówić o Panu Jezusie. Калі мне было 22, Бог паставіў на маім шляху чалавека, які пачаў гаварыць мне пра Бога. Zaczął mi mówić o tym, że Pan Jezus bardzo mnie kocha i że tylko On może zmienić moje życie. Ён пачаў гаварыць, што Езус мяне вельмі любіць і толькі Ён можа змяніць маё жыццё. Ja w tamtym czasie w ogóle się tym nie interesowałam. Zawsze uważałam, że takie tematy są dla księży albo dla starszych ludzi. А на той час я ўвогуле такой тэмай не цікавілася і думала, што гэта тэма толькі для святароў і для людзей у веку, у сталым веку. Jednak ten człowiek przede wszystkim swoim własnym życiem Але гэты чалавек казаў мне найперш сваім уласным жыццём. Pokazał mi, że pomimo całego bólu i że pomimo całego cierpienia, które jest na świecie, Ён мне сказаў, што акрамя болю і ўсяго цярпення, які пануе на гэтым свеце, można być naprawdę szczęśliwym. Можна быць сапраўды шчаслівым. Mi bardzo imponowało to, że ten człowiek był zupełnie inny niż ci wszyscy ludzie, których znałam do tej pory. А найбольш мне падабалася тое, што гэта быў зусім іншы чалавек, не такі, якіх я ведала раней. A najbardziej zastanawiałam się, dlaczego on mnie nie chce wykorzystać, tak jak inni mężczyźni robili to wcześniej. І я думала над тым, чаму ён не хоча мяне выкарыстоўваць, як гэта рабілі іншыя мужчыны ў маім жыцці. I któregoś razu powiedział mi też takie bardzo ważne zdanie. І аднойчы ён мне сказаў такі сказ вельмі важны. Powiedział mi o tym, że tak jak każda rzecz, z której korzystamy tutaj na ziemi, Ён мне сказаў пра тое, што як кожная рэч, якой мы карыстаемся на гэтай зямлі, potrzebuje instrukcji użycia, aby dobrze działać. Патрабуе адпаведнай інструкцыі, каб добра яе выкарыстоўваць. Tak samo człowiek potrzebuje instrukcji dla swojego życia, aby być szczęśliwym. Так і чалавек патрабуе спецыяльнай інструкцыі, каб быць у гэтым жыцці шчаслівым. I taką instrukcją jest Biblia. І гэта інструкцыя Біблія. Ponieważ to Bóg nas stworzył i On wie najlepiej, co jest nam potrzebne. Бо гэта Бог нас стварыў, і Ён найлепш ведае, што нам патрэбна. I tak naprawdę dopiero po tych słowach zaczęłam się nad wszystkim zastanawiać. І вось пасля гэтых слоў я пачала над усім задумвацца. Stwierdziłam, że faktycznie coś w tym na swój sposób zaczęłam szukać Boga w swoim życiu. І тады я па-свойму пачала шукаць Бога ў сваім жыцці. Zaczęłam chodzić częściej do kościoła. Пачала часцей хадзіць у касцёл. Zaczęłam kupować różne książki na temat świętych, różnego rodzaju filmy. І пачала набываць розныя кнігі на тэму святых касцёла. Tak naprawdę myślałam, że poprzez dobre uczynki w jakiś sposób przybliżę się do Niego. І думала, што праз добрыя ўчынкі я змагу як-небудзь да яго наблізіцца. Jednak tak naprawdę to mi w niczym nie pomagało, ponieważ ja w dalszym ciągu żyłam w grzechu. Але аднак гэта ніякім чынам мне яшчэ не дапамагала, і я працягвала жыць у граху. I w dalszym ciągu nie potrafiłam się uwolnić od tych wszystkich złych rzeczy, które miały miejsce w moim życiu. І я не магла вызваліцца ад тых дрэнных рэчаў, якія былі ў маім жыцці. I dopiero po 2 latach od spotkania tego człowieka, І каля 2 год пасля сустрэчы з гэтым чалавекам, kiedy byłam w swoim pokoju całkowicie sama, калі я была ў сваім пакоі зусім адна, klęknęłam wtedy na kolana i zaczęłam wołać do Pana Jezusa. Я стала на калені і пачала ўсклікаць да Езуса. Ponieważ dopiero tamtego dnia zrozumiałam, І тады ў той дзень я зразумела, że przez całe życie szukałam miłości, akceptacji w ludziach. Што я ўсё сваё жыццё шукала любові і прыняцця іншых людзей. Że szukałam miłości, akceptacji w mężczyznach. Я шукала гэтага прыняцця і любові ў іншых мужчынах. A grzesząc krzywdziłam tego, który swoje życie oddał za mnie na krzyżu. А грэхам скрыўдзіла таго, хто аддаў сваё жыццё за мяне на крыжы. I dopiero wtedy zrozumiałam, że nikt nie jest w stanie mnie kochać bardziej niż On. І менавіта тады зразумела, што ніхто ў гэтым жыцці не можа любіць мяне мацней, чым ён. Zaczęłam wtedy płakać, zaczęłam przepraszać za wszystkie złe rzeczy, które czyniłam w swoim życiu. А я пачала плакаць і перапрашаць за ўсе дрэнныя рэчы, якія я здзяйсняла ў сваім жыцці. I wtedy w jednej chwili, kiedy tylko wypowiedziałam te słowa, І калі ў тую хвіліну, калі я толькі сказала гэтыя словы, Pan Jezus przyszedł do mnie i zabrał ode mnie cały ciężar, który nosiłam na swoich plecach przez 24 lata swojego życia. У той момант Езус прыйшоў да мяне і забраў той цяжар, які я насіла на працягу 24 гадоў свайго жыцця. Pan Jezus w jednej chwili uwolnił mnie od tego wszystkiego, z czym nie dawałam sobie rady. За одну хвіліну Езус вызваліў мяне ад таго, з чым я смагла не магла парадзіць. A przede wszystkim wlał w moje serce miłość, której tak długo szukałam. А перадусім ён уліў у маё сэрца тую любоў, якую я так шукала. I szczerze powiem, że dopiero od tamtej pory jestem naprawdę szczęśliwą osobą. І я шчыра скажу, што менавіта ад той хвіліны я з'яўляюся шчаслівым чалавекам. Ja dopiero od tamtej pory wiem, że moje życie ma sens. Менавіта з таго часу я ведаю, што маё жыццё мае сэнс. Wiem również, po co żyję na tym świecie i wiem również, dokąd zmierzam. І я ведаю, для чаго я жыву ў гэтым жыцці і да чаго іду. Pan Jezus dał mi też wspaniałą rodzinę. І Пан Езус даў мне цудоўную сям'ю, Pan Jezus dał mi również wspaniałych przyjaciół. Цудоўных сяброў таксама. I tak naprawdę niczego mi w życiu nie brakuje, І ў жыцці маім нічога не хапае, ўсё ёсць. Ponieważ to właśnie Pan Jezus zapełnił pustkę, którą miałam w swoim sercu. Пан Езус забраў у мяне пустыню, пустэчу, якая ў маім сэрцы была. I chcę powiedzieć, że waszą pustkę również tylko i wyłącznie On może zapełnić. І хачу вам сказаць, што гэтую пустэчу ў вашым сэрцы толькі Ён можа запоўніць. Pan Jezus naprawdę bardzo mocno nas kocha. Ён сапраўды моцна нас любіць, вельмі моцна. I gdyby nie On, to prawdopodobnie nie byłoby mnie na tym świecie. І калі б не Ён, то не было б мяне тут, на гэтым свеце. Może bym była samotną matką albo wylądowałabym na ulicy. Можа быць, я была самотнаю маці адзінокаю, альбо б дзесьці сядзела на вуліцы і жабравала. Ponieważ właśnie w taki sposób prowadziłam swoje życie. Бо менавіта так я вяла сваё жыццё. Ale tylko i wyłącznie dzięki Niemu stoję tutaj przed wami. Але гэта толькі дзякуючы яму я стаю тут зараз перад вамі. I bez względu na to, co inni sobie mogą myśleć na temat. І не гледзячы на тое, што іншыя могуць казаць на маю тэму, Ja naprawdę bardzo cieszę się z tego powodu, że mogę tutaj być. Я сапраўды вельмі радая, што магу тут быць. Ponieważ tak jak kiedyś ktoś dał mi nadzieję na to, że moje życie może się zmienić. Бо як хтосьці калісьці даў мне надзею, што жыццё маё можа змяніцца, Tak samo ja chcę tą nadzieję dawać innym ludziom. Так і я хачу даваць гэтую надзею іншым людзям. Ponieważ to właśnie my jako Kościół zostaliśmy powołani do tego. Бо таму што гэта мы, як касцёл, сталі пакліканымі да гэтага. Aby nieść dobrą nowinę wszelkiemu stworzeniu. Каб несці добрую навіну ўсяму стварэнню. Dlatego życzę Wam z całego serca, abyście Wy również doświadczyli obecności Jezusa Chrystusa w swoim życiu. Таму я жадаю вам ад усяго сэрца, каб і вы былі сведчылі прысутнасць Езуса ў сваім жыцці. Pamiętajcie o tym, że Pan Jezus bardzo mocno Was kocha. Памятайце, што Ён вельмі, Езус, моцна вас любіць. I ma wspaniałe rzeczy przygotowane dla każdego z nas. І Ён мае цудоўныя рэчы, якія прыгатаваныя для кожнага з нас. Chwała niech będzie Panu Jezusowi i dziękuję za to, że mogłam się podzielić tym świadectwem. Хвала Пану і дзякую за тое, што магла падзяліцца. Zaśpiewamy. Kochaj się, ja nigdy nie zawiodę cię. Oddaj mi życie swe, w moich rękach bezpiecznie jest. Nie bój się, nie lękaj się, ja nigdy nie zawiodę cię. Oddaj mi życie swe, w moich rękach bezpiecznie jest. Bóg mówi dziś do ciebie, synu mój drogi przyjacielu, myślisz, że jest nas niewielu, spójrz wokoło siebie i przed siebie zrozum, że gdy przyjdziesz do mnie, to zobaczysz, ile w tobie złożyłem darów i talentów w tobie skryłem. Jesteś moim dzieckiem, nigdy nie oddam cię, bo w końcu Jezus wykupił ciebie 2000 lat temu. Teraz krzycz chwała Najwyższemu, ja nie oddam cię nikomu, bo musisz zamieszkać w moim domu. Zaczynasz widzieć, kim jestem, zaczynasz widzieć wszystkie rzeczy, wszystkie moje plany i wypełnisz je bez żadnej plamy. Będę szedł obok ciebie, będę kroczył tuż przed tobą, tylko patrz przed siebie na mojego Syna, Jezusa Chrystusa. Aha, ufaj Mu, nie lękaj się, nie obawiaj się niczego, bo gdy jesteś ze mną, to nie stanie się tobie nic upokarzającego, tylko patrz na Jezusa, nie oglądaj się, patrz na Jezusa, nie oglądaj się, patrz na Jezusa, nie oglądaj się, patrz na Jezusa. Emanuel? Emanuel, ja jestem z tobą, mówi Pan. Emanuel. Mówi Pan i jeszcze raz. Emanuel, Emanuel, ja jestem z tobą, mówi Pan. Bóg mówi dziś do ciebie, miej nadzieję we mnie, ufność całości, niech wyprostują się w tobie twoje kości. Ja nie zaplanowałam dla ciebie cierpienia, ale pełnię marzeń moc wypełnienia, więc przyjdź dzisiaj do mnie, a przestajesz żyć skromnie, tak. Więc przyjdź dzisiaj do mnie, a zobaczysz w swoim życiu wielki znak. Bóg mówi dziś do ciebie, miej nadzieję we mnie. I Bóg mówi, że nas kocha. Nie bój się, nie lękaj się, ja nigdy nie zawiodę cię. Oddaj mi życie swe, w moich rękach bezpiecznie jest. Emanuel? Emanuel, Emanuel, ja jestem z tobą, mówi Pan i głośno. Mówi Pan i jeszcze raz bez muzyki. Emanuel, Emanuel, ja jestem z tobą, mówi Pan. Emanuel, Emanuel, ja jestem z tobą, mówi Pan. Pamiętajcie, Pan mówi, ja jestem z tobą. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Вітаю вас шчыра. Słuchajcie, ja mam na imię Ela, Ela Stępniak. А мяне завуць Эля Стэмпняк. A tam siedzi mój mąż, Piotr Stępniak. А вось там сядзіць мой муж Пётр Стэмпняк. No i nasza grupa składa się jeszcze z Łukaszka, Gosi i Renatki, tak? І вось група Рената, Гося. To wszystko, co tutaj było mówione o Bożym Słowie, Тое, што тут было сказана пра Божае Слова, to ja też chcę powiedzieć, że uważam, że to jest wielka prawda. То я хочу сказаць, што гэта сапраўды вялікая праўда. Wiecie, dopóki nie zaczęłam czytać Bożego Słowa, to nie wiedziałam, co to jest. Miałam w domu Biblię, ale nie umiałam jej zastosować do swojego życia. Ведаеце, пакуль не пачала я чытаць Божае Слова, то я не ведала, чым яно ёсць. Мела ў доме Біблію, але не ведала, што гэта і як яго прыстасаваць да свайго жыцця. Bo dopiero kiedy zaczyna się czytać Boże Słowo, to do człowieka przychodzi Boża mądrość. Калі пачынаеш чытаць Божае Слова, да цябе прыходзіць Божая мудрасць. I tak jak tutaj Renatka przed chwilą mówiła, jest to też taki przepis na życie od Boga dla nas. І як тут сказала Рената раней, гэта своеасаблівая інструкцыя для жыцця. Рэцэпт. Ja mogę od siebie powiedzieć, że sama nie wiedziałam, jak żyć, nie umiałam żyć i kiedy chciałam poukładać swoje życie według swoich myśli, to pogubiłam się w tym życiu. Я б хацела сказаць, што сама я не ведала, як жыць, як пабудаваць сваё жыццё. А калі хацела гэта зрабіць паводле сябе, паводле сваіх меркаванняў, то згубілася ў гэтым жыцці. Ja urodziłam się jako jedyne dziecko moich rodziców i miałam wszystko w domu. Miałam dom, miałam co jeść, miałam się w co ubrać, ale w moim domu też brakowało miłości. Я нарадзілася і была адным дзіцём у сваёй сям'і. Таму мела і дом, мела тое, што есці і ў што апрануцца, але і ў маім доме не было любові. Bo moi rodzice byli pracoholikami. А мае бацькі былі рабочымі звычайнымі. Jak tylko pamiętam, w dzieciństwie budowaliśmy dom i ta praca pochłonęła ich tak, że nie mieli czasu zajmować się mną. З дзяцінства памятаю, што мы будаваліся, будавалі дом, і праца, якая хінула бацькоў, так іх уцягнула, што яны не мелі на мяне часу. I chciałam jak najszybciej wyjść z tego domu, sama sobie ułożyć kochający dom. Я хацела як найхутчэй сысці з гэтага дому, свой дом, там, дзе ёсць любоў. I wybrałam takiego człowieka, żeby iść z nim przez życie, ale nie wiedziałam, że on nadużywa alkoholu. І я выбрала такога чалавека для гэтага жыцця, але я не ведала, што ён злоўжываў алкаголем. I wkrótce moje życie się rozpadło. І вельмі хутка маё жыццё развалілася. I było pełne bólu i pełne, nie wiem jak to nazwać, płaczu. У ім было шмат болю і плачу. Ja zostałam sama z dwójką dzieci. І я засталася адна і двое дзяцей. A ich ojciec wkrótce zapił się na śmierć. А іх бацька хутка забіўся на смерць. I powiem wam, że gdybym nie stanęli na mojej drodze ludzie, którzy powiedzieli mi o Jezusie. І скажу вам, што калі б не былі на маім шляху людзі, якія б сказалі пра Езуса, o tym, że On mnie kocha bardzo, że jest dla mnie nadzieja. Што Ён мяне вельмі моцна любіць і з'яўляецца маёй надзеяй. Ja uchwyciłam się tych słów i po prostu moje życie zaczęło się zmieniać. Я схапілася за гэтыя словы, і жыццё маё пачало змяняцца. Ja chcę Wam przeczytać takie słowo, które właśnie mówi o tym. І зараз я вам прачытаю словы, якія пра гэта кажуць. Przeczytasz? Усё мне дадзена Айцом маім, ды ніхто не ведае Сына, акрамя Айца, і ніхто не ведае Айца, акрамя Сына, і каму Сын захоча адкрыць. Ідзіце да мяне ўсе, што працуеце і стаміліся пад цяжарам, і я дадам вам сілы. Вазьміце ярмо маё на сябе, ды вучыцеся ад мяне, бо я ціхі ды пакорлівы сэрцам, і знойдзеце супачынак душам вашым. Tak, tu na końcu mówi Słowo Boże o tym, że pokorne serce znajdzie ukojenie w Bogu. Напрыканцы якраз такі тут кажацца, што пакорнае сэрца знойдзе свой супакой у Богу. I całe Boże Słowo jest takimi słowami natchnione, taką nadzieją. Усё Божае Слово з'яўляецца такой надзеяй, словам натхнёным, натхненнем. Słowa Boże są pokarmem dla tych, którzy łakną, którzy są spragnieni. Слово Божае гэта ежа для тых, хто прагне, хто галодны. I możesz być schorowanym, słabym. Twoje ciało może być schorowane, ale kiedy czytasz Boże Słowo, kiedy się karmisz nim, Але ты можаш быць сапраўды і слабым, і хворым. Тваё цела можа быць такім. Але калі ты чытаеш Божае Слово, wtedy stajesz się mocny, twój duch staje się mocny. Тады ты становішся моцным, і дух твой узмацняецца. I w Bożym Słowie jest napisane, że Bóg daje jeszcze siły w starości. W starości też możemy wydawać owoc swój. І таксама у Божым Слове напісана, што ў старасці сваёй мы таксама можам мець сілы, моц і даваць свае плады. I możemy wznosić się jak orły. I możemy wznosić jak orły. I te wszystkie piękne słowa, kiedy ja się nich uchwyciłam ich. I все гэтыя прыгожыя словы, якія сёння запалі мне ў душу, one dały nadzieję do mojego życia. Nie myślałam już wtedy o śmierci, o tym, żeby odejść z tego świata. Яны далі надзею майму жыццю, і я больш не думала, каб пакінуць яго, каб сысці з гэтага свету. I słowa te powiedziały mi też, że jestem cenna w Bogu. І гэтыя словы мне таксама сказалі, што я поўная у Богу. Bo kiedyś myślałam, że jestem nic nie warta, że do niczego się nie nadaję. Бо калісьці я таксама думала, што я нічога не вартая і не маю ніякай каштоўнасці, нічога ў мяне не атрымліваецца. To było wynikiem tego, że rodzice właśnie nie dali mi miłości w dzieciństwie, kiedy byłam mała, kiedy potrzebowałam tego. I гэта было вынікам таго, што ў дзяцінстве мне бацькі не дадалі той любові, якой я патрабавала. I teraz wiem, że dzięki Jezusowi, dzięki Bożemu Słowu mogłam się odrodzić i mogę żyć i nieść nadzieję innym, którzy też są pewnie tacy zagubieni, jak ja kiedyś byłam. I цяпер я ведаю, што дзякуючы Езусу і Божаму Слову я магу адрадзіцца і несці гэтую надзею тым людзям, якія таксама лічаць сябе згубленымі. I wiem, że nie wolno o sobie myśleć, że jest się do niczego. I ja ведаю, што нельга думаць пра сябе, што я нічога не варты. Bo Pan Jezus, Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Bo Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. I kiedy wypowiadamy takie słowa, że jesteśmy do niczego, to go obrażamy tym. I kiedy my każemy te słowa, że my niczego nie warte, to my obrażamy Boga. Ale ja dopiero to wszystko poznałam, kiedy zaczęłam czytać Słowo Boże, które mówi o nas, że jesteśmy bardzo cenni, że Pan Jezus za nas umarł. Ja w to wszystko uwierzyłam. Але я гэта зразумела толькі тады, калі пачала чытаць Бога. Зразумела тое, што мы вельмі каштоўныя і што Езус памёр за нас. I dlatego stoję tu przed Wami, żeby zachęcić do tego, aby czytać Boże Słowo, bo ono niesie z sobą życie. І таму я стаю тут, каб заахвоціць вас чытаць Божае Слово, бо яно з'яўляецца словам жыцця. Życie wieczne, nie życie to tutaj na ziemi, bo to życie minie szybko, ale życie wieczne nam zapewnia Boże Słowo. Божае Слово нам дае пэўнасць у вечным жыцці, а не ў тым жыццё, што зямное і што праміне. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Teraz piosenka będzie z Psalmu 34. Obudź się. Psalm 34, 8 i 9 wers. 8 i 9. Tak. 34. Psalm 34. I to jest refren. 34. 8 i 9. Anioł Pański? Tak. Анёл Господаў абароніць усіх тых навокал, што баяцца яго, і вырве іх. Пакаштуйце і паглядзіце, які салодкі Господ, шчаслівы чалавек, які спадзяецца на яго. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztuj i zobacz, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który to ma. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztuj i zobacz, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który to ma. Obudź się, ja mówię tobie ziomuś, obudź się, bo idzie On, Król królów, Pan panów, który wziął na siebie wiele bólów i uczynił grono cudów. Otwórz oczy, spójrz na świat i zobacz, jak pięknie Bóg stworzył drzewo, zielony kwiat, to co wokół nas, to wszystko zrobił On, uczynił On jedynemu prawdziwy godzien chwały doskonały, tak! Chcę rapować, prorokować, kibicować i rozmawiać o tym, co stworzyłeś w ostatnim czasie, uczyniłeś dla mnie, dla kraju. Chcę, abyśmy znaleźli się u Ciebie w raju. Ty zbudowałeś dla nas domek bez drzwi i okien, tylko ja i Ty. Ty zbudowałeś dla nas domek bez drzwi i okien, tylko ja i Ty. Halleluja, oddychać mogę, biegać mogę, żyć normalnie i bezpiecznie, tryskać radością i zarażać ludzi Twoją miłością. Dzięki Tobie, święty Ojcze, przeogromny, śpiewam Ci, bo dałeś mi miłość swą, którą chcę dzielić się, dawać coś, czego nikt nigdy nie miał, a Ty tylko miłość dajesz. Miłość swoją dzisiaj nam dajesz. Panie, niechaj święci będą dziś ogarnięci, niech poznają, z kim przyjemność mają, z wielkim Bogiem. Biednych, opuszczonych i zranionych, tylko Ty dajesz siłę. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztuj i zobacz, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który to ma. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztuj i zobacz, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który to ma. Wiem, że dajesz szczęście, radość i zabierasz wszelką słabość, dajesz wzmocnienie, siłę, moc, potęgę i na znak przymierze na serce białą wstęgę. Kochany, roześmiany, przeogromny i cudowny Ojcze, nie poznałam Cię do końca, ale poznać chcę, aby o Tobie mówić rodzicom i znajomym przy obiedzie czy kolacji. Każdego dnia mówić o Tobie, Twojej wspaniałej mowie, bo Ty jesteś jedyny i prawdziwy, dajesz nam słowo jak miecz opuściczny, chcemy nim się bronić i jednoczyć ludzi, bo wiem, że to jutrzenkę dziś obudzi, ale najpierw otwórz swoje oczy dziś. Oddaj chwałę za to, co On czyni, bo w słowie jest tam, gdzie dwóch lub trzech, tam Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Skosztuj i zobacz, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który to ma. Możesz przeczytać jeszcze raz to słowo i tak hip-hopować ze mną? Po rosyjsku? Анёл Господа обароніць усіх тых навокал, што баяцца яго і вырве іх. Пакаштуйце і паглядзіце, які салодкі Господ. Шчаслівы чалавек, які склаў на яго надзею. Анёл Господа абароніць усіх тых навокал, што баяцца яго і вырве іх. Пакаштуйце і паглядзіце, які салодкі Господ. Шчаслівы чалавек, які ўсклаў надзею на яго. Słuchajcie, wierzycie, że Pan Jezus kocha was bardzo? Вы верыце, што Пан Езус любіць вас вельмі? Coś nie za bardzo. Штосьці не вельмі? Wiecie, jak to powinno brzmieć? Ведаеце, як гэта павінна гучаць? Teraz lepiej. Słuchajcie, szukam ciężkiej torby. Ma ktoś ciężką torbę? У кагосьці ёсць цяжкая вельмі сумка? Ma ktoś ciężką torbę? To chodź z tą torbą tutaj. Хадзіце сюды, O, poproszę. калі ласка. O, może być. Tak. Słuchajcie, wiem, że Pan Jezus dał każdemu życie. Każdy człowiek bez wyjątku dostał dar, życie. I twoje życie jest bezcennym darem. А, ведаеце што? Бог даў кожнаму чалавеку жыццё. Гэта дар. Ён ёсць бескаштоўны вялікі дар. I teraz sobie wyobraź, że ta torba zielona symbolizuje życie. І зараз уяві, што гэтая зялёная сумка, яна сімвалізуе жыццё. Każdy człowiek o swoje życie musi się troszczyć, Кожны чалавек павінен клапаціцца пра сваё жыццё, dbać, дбаць, pielęgnować. ахоўваць яго, пеленаваць, aby go nie stracić. каб яго не страціць. I teraz przyglądam się tutaj wam, kogo by tu wybrać. Зараз прыгледжуся да Takiego кагосьці, каб выбраць, najsilniejszego, taką najsilniejszą osobę. хто Wiem, найсамы моцны. ciebie, chodź. Tak. Jesteś najsilniejsza tutaj, więc chodź. Trzymaj tą torbę w ten sposób, ok? Трымай такім чынам. Jak masz na imię? Як завуць? Jak? Як... Nastia. Насця. Nastia, tak? I teraz tak, Nastia dostała życie i to jest jej życie. Насця атрымала дар жыцця I ona musi troszczyć się o nie i dbać. і павінна клапаціцца і дбаць. Ale żyjąc w tym świecie, Але жывучы ў гэтым свеце, przyjdą próby i doświadczenia. будуць выпрабаванні, Pojawi się alkohol, бо алкаголь, imprezy, якісь вечарынкі, імпрэзы, narkotyki, наркотыкі, może zawiedziona miłość. можа якаясьці любоў I несправа. będzie jej bardzo ciężko. І будзе так цяжка. Ale musi troszczyć się o swoje życie. Але яна павінна клапаціцца пра I сваё wyobraźcie жыццё. sobie, że ona teraz trzyma swoje życie bardzo mocno. Уявіце, што яна трымае I przyszły- сваё жыццё моцна. I przyszły wszystkie te próby do jej życia. І да яе жыцця прыйшлі ўсе гэтыя выпрабаванні. Czy potrzebujesz pomocy? Ці табе патрэбна дапамога? Da? Widzicie? Ona potrzebuje pomocy. Czy są tutaj osoby, które chciałyby jej pomóc? Хто тут хоча ёй дапамагчы? Trzymaj. Wszystkie osoby, które chcą jej pomóc, niech przyjdą tu. Калі ласка, падыдзіце сюды. No ale szybciej, bo ona już mdleje. Widzicie? I to jest niesamowite, zobaczcie. Гэта незвычайна, паглядзіце. To jest coś pięknego, coś wspaniałego, że tyle osób wyszło, aby pomóc jej i trzymać z nią razem jej życie. Гэта проста штосьці незвычайнае, што столькі людзей прыйшло, каб дапамагчы і трымаць жыццё. Brawa dla nich wszystkich. Aleluja. Okej, dziękuję. Dziękuję bardzo. Możesz iść na miejsce. Słuchajcie, moi kochani. Слухайце, калі ласка. I tutaj właśnie jest to, że kiedy człowiek upadnie, І тут ёсць такое, што калі чалавек упадзе, to potrzebuje drugiego człowieka, то патрабуе іншага чалавека, który mu pomoże што дапаможа яму nieść ten krzyż. несці гэты крыж. Wiecie, wszyscy tutaj powinni wstać i przyjść i pomóc jej, Ведаеце, што павінны ўсе прыйсці сюды і дапамагчы ёй. Bo tak naprawdę zobaczcie, jak jest dookoła. Бо так сапраўды можна вырашыць. Ludzie upadają, Людзі падаюць, a inni przychodzą а іншыя прыходзяць i przyklejają łatki, że ten człowiek jest zły. і прыклейваюць такія штампы, што гэты чалавек ёсць злы. Ale nikt nie przychodzi, żeby podać rękę i pomóc. Але ніхто не прыходзіць, каб падаць руку і дапамагчы. Dlatego potrzebujemy jedni drugich, Таму мы патрабуем адзін аднаго, aby się kochać, каб любіць, szanować, паважаць, wspierać дапамагаць i pomagać. і даваць надзею. Nie wiem, czy wszyscy się tutaj znacie. Я не ведаю, ці вы знаёмыя паміж сабою. Znacie się wszyscy? Не. Nie. To powiem coś ważnego. To teraz, słuchajcie, odwróćcie się do siebie i powiedzcie sobie coś miłego. Na przykład Павярніцеся і lubię скажыце cię. сабе. Powiedzcie sobie nawzajem. O, podajcie sobie dłoń, przywitajcie się serdecznie. Прывітайцеся, Zobaczcie. падайцеся руку. I to jest piękne. І гэта прыгожа. Halleluja. Niesamowite. Неверагодна. O 17 będzie ciąg dalszy spotkania, А 5 гадзіне мы працягнем сустрэчу, a teraz mamy taki czas pytań. А зараз у нас час, каб задаваць пытанні. Jeżeli ktokolwiek z Was ma do nas jakieś pytanie, Калі хтосьці з вас мае нейкія пытанні, to możecie śmiało pytać, то можаце смела пытацца. A my będziemy odpowiadać. Мы будзем адказваць. Więc zachęcam wszystkich do zadawania pytań. To Na pewno zachęcam. Będziecie mieć dużo pytań tutaj do Eli, bo ona lubi odpowiadać na pytania. Пані Эля вельмі любіць адказваць на пытанні, таму можаце мець да яе шмат пытанняў. Więc co, moi drodzy? Czas na А, то pytania. жарт. Ja powiem tak, jedno pytanie mam. Jeżeli Pan Bóg z nami, ktoś przeciwko nam. Мы вчера смотрели про вас фильм, который основан на вашем навертании. Кто были те люди, которые пришли и помолились за то, чтобы исцелилась ваша нога? Очень интересно, кто это был. Ci ludzie, którzy modlili się, żeby ocaliła się Pana noga. Konkretnie osoby z tego klipu, który. Okej. Aha, z klipu. To byli ludzie, chrześcijanie. Ja ich raz w życiu widziałem na własne oczy i później już ich więcej nie widziałem. Гэта былі хрысціяне, якіх я бачыў адзін раз у жыцці на ўласныя вочы і больш ніколі не бачыў. Ale wiem, że o mnie się modlili Але я i ведаю, што przyszli яны z prawdą. маліліся. І ўсё дапамагло. Że o mnie się modlili i przyszli do mnie z prawdą, z А, Ewangelią. і прыйшлі да мяне з праўдаю. Я гэта ведаю. Chciałbym ich spotkać następnym razem. А как вы все встретились? Ну, как вы собрались все вместе в группу? Jak spotkaliście wszyscy? Renata, Ela, tak dalej. Spotkaliśmy się. Jak to rozpoczęło się? Ja, siedząc w więzieniu, Ja był u Ciurma. turmie, siedział. Odebrałem takie słowo do siebie, І меў такое слово да сябе, że mam iść i głosić Ewangelię. Што я павінен ісці і абвяшчаць Евангелие. I zacząłem też się modlić o ludzi, І пачаў маліцца пра людзей, аб людзях, którzy będą ze mną to robić. Якія б рабілі гэта разам са мною. I tak Bóg stawia na mojej drodze różnych ludzi, І такім чынам Бог пачынаў ставіць на маёй дарозе розных людзей, którzy razem ze mną jeżdżą po całym kraju якія разам са мною ездзяць па ўсёй краіне i zwiastują dobrą nowinę. І абвяшчаюць добрую навіну. Nawet kiedyś, Нават калісьці 2 lata temu, 2 гады таму z Białorusi był і з Беларусі таксама былі Żenia, Яўген, Жэня, który ze mną jeździł po polskich więzieniach які ездзіў са мною па польскіх турмах i też zwiastował Ewangelię. І таксама абвяшчаў Евангелле. Może ktoś z Was dołączy do nas. Можа быць, хтосьці з вас да нас далучыцца. Talenty macie. Вы маеце таленты. Okej. Macie pytania? Хтосьці мае пытанні да дзяўчат? Śmiało, nie wstydźcie się. То не саромцеся. Jak ja bym był wam na waszym miejscu, to bym miał masę pytań. Калі б Naprawdę. я быў на вашым месцы, то пытаўся б шмат. Прабачце, я не памятаю, як зваць гэту дзяўчыну. Рената. Рената. Ты раней гаварыла, што наканавана была сустрэць сваю любоў. Ці спраўдзілася твоя мара? Ці маеш ты сям'ю, дзяцей? Spotkałam prawdziwą miłość w Jezusie Chrystusie. Ale własnej rodziny jeszcze nie mam. Nie mam jeszcze męża i nie mam jeszcze dzieci. Wierzę, że kiedyś będę miała. Уласнай сям'і яшчэ не мае, але веру, што буду мець і сям'ю, і мужа. Może jeszcze ktoś? Я таксама маю пытанне. Меня зовут Евген. Но я не тот Евген, не тот. Я еще будущий Евген. И я хотел таксама запытаць у этих девчат, что им дапамагло вот сведчыць о своем таком, ну, цяжкім жыцці, что дапамагло им, или сейчас дапамагае. Co pomaga teraz świadczyć, świadczyć teraz? Żeby wychodzić do ludzi i świadczyć, co teraz? Co sprawiło, że dajecie teraz świadectwo? U mnie było tak, że jak się nawróciłam, widziałam w telewizji taki film o Panu Jezusie. Мне было так, што калі я навярнулася, то бачыла па тэлебачанні такі фільм пра Езуса. I pamiętam tylko z tego filmu Pana Jezusa, jak tak stał Я памятаю толькі Езуса, які стаў, i powiedział, że jak wy nie będziecie mówić, to kamienie zaczną mówić. Які сказаў: «Калі вы не пачнеце гаварыць, то каменні пачнуць гаварыць». I ja zrozumiałam, że ja nie mogę mieć zamkniętych ust, muszę mówić o Jezusie. Я зразумела, што я не магу мець закрытыя вусны, я павінна гаварыць пра Езуса, Bo Jezus jest tą prawdą. Бо Ён ёсць той праўдаю. Tylko Jezus może zmienić życie człowieka. І толькі Ён можа змяніць жыццё чалавека. Żadne terapie, żadne różne inne rzeczy nie zmienią człowieka. Ані тэрапія, ані якіясьці іншыя рэчы не зменяць чалавека. Tylko relacja z Jezusem Chrystusem. Толькі адносіны з Езусам Хрыстом. I ja otrzymałam nowe życie І я атрымала новае жыццё i chcę z miłości, żeby wszyscy mieli nowe życie. І з любоўю хачу, каб з любові мелі усе гэта іншае жыццё. Nieważne, kto ma rację, ale ważne, jakie są relacje. Неважна, хто мае праўду, а хто правы, але важна, якія ёсць адносіны. To jest ważne. І гэта важна. Ależ podstawą mnie сделали. Mam takie pytanie, bo pan ma tu takie właśnie różne rzeczy. Jak to się stało, że takie tattoo ma pan i w ogóle jak pewnie słyszałam gdzieś, że pan był gangsterem, czy można coś na ten temat? No właśnie, siostra pyta się, skąd to mam. Bo kiedyś byłem innym człowiekiem. А адкуль гэтыя татуіроўкі? Калі я быў іншым чалавекам, Będę o tym mówił o 17. пачуеце пра гэта ў 5 гадзін. Kim byłem, co robiłem, a kto zmienił moje życie. Кім я быў, што рабіў і хто змяніў маё жыццё. Tak jak w krajach arabskich Так як у краінах арабскіх objawia się Pan Jezus muzułmanom, являецца мусульманам, tak objawił mi się w ciurmie. так ён мне аб'явіўся ў вязніцы ў турме I On zmienił moje życie і змяніў так маё жыццё w jednej sekundzie. за одну секунду. A jak to wszystko wyglądało? А як гэта ўсё было? Wcześniej opowiem to później. А wcześniej opowiem to później. Пазней пачуеце. Może jeszcze? Wiecie, u nas w Polsce jest ta... Aha. У мяне пытанне да госця, так? Госця. А, чаму менавіта рэп? Хіп-хоп. Czemu śpiewam? Modliłam się kiedyś, 9 lat temu. Малілася калісьці 9 гадоў таму. I usłyszałam głos. I ja poczuł taki głos. Głos w środku. Внутри siebie głos. A z drugiej strony był on wszędzie. A z drugiego boku on był powsiul. Przez hip-hop będziesz przemawiać do ludzi. Będziesz przemawiać do ludzi przez hip-hop. Przez hip-hop? Ale ja nie lubię hip-hopu. Tak powiedziałam. Aha, a ja nie lubię. I naprawdę nie lubię do dzisiaj. I naprawdę nie lubię do сённяшняга. Ja nie umiałam pisać. I pisać tak samo ja nie umiała. Ale moja ręka Ale ruka pisała moja sama. Sama pisała. I ja czytałam to i ja mówię, wow, jakie mądre słowa. Teraz sobie wyobraźcie, jak ja mógłbym wrogom i nieprzyjaciołom wybaczyć. I зараз уявіце сабе, якім чынам я павінен быў бы прабачыць сваім ворагам і не сябрам, не прыяцелям. Musiałem wybaczyć człowiekowi, Я павінен быў прабачыць чалавекам, людзям, który był moim przyjacielem, чалавеку, які быў маім сябрам, a który zamordował moją mamę. але той, который забіў маю маці. Wiecie, jakie to jest uczucie, że masz przed sobą mordercę, który zamordował twoją mamę, a ty musisz go kochać i mu wybaczyć. А ведаеце, якое гэта пачуцце, калі перад табою стаіць чалавек, які забіў тваю маці, а ты павінен яго любіць, Bo inaczej nie będziesz miał życia. бо іначай ты не будзеш мець жыцця. I takie coś wydarzyło się w moim życiu. І штосьці такое здарылася ў маім жыцці. Także zachęcam do refleksji. Może będziecie mieli później więcej pytań. To zachęcam do tego, abyście naprawdę pomyśleli nad tym wszystkim, jak to jest ważne w życiu człowieka. А магчыма, пазней вы падумаеце, паразважаеце і будзеце мець нейкія пытанні. Bo Pan Jezus, jak umierał na krzyżu na Golgocie, Бо калі Езус паміраў на крыжы на Галгофе, Powiedział: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Сказаў: Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. I On wybaczył wszystkie winy i grzechy nam. І ён нам прабачыў усе грахі і правіны. Tylko chcę wam powiedzieć, І таму я хачу сказаць, że jesteście kochani, што вас любяць, cenni, wartościowi што вы каштоўныя, i całe życie jest przed wami. і ўсё жыццё яшчэ перад вамі. I życie z Chrystusem jest wspaniałe, І жыццё з Хрыстом, яно неверагоднае і цудоўнае, radosne, радаснае, pełne miłości поўнае любові i nadziei na każdy dzień. і надзеі на кожны дзень. Okej. To do 17, tak? Так, до пятой. To się rozchodzimy. Do 17, dzięki. До пятой гадзіны. Teraz mała zmiana mikrofonów, ponieważ wystąpią najmłodsze uczestniczki majstierni. Wielkie brawa dla nich teraz! Narzymał knopku, tako zielone światełko. Kochani, zobaczcie, jesteśmy tu od 13 lat. Od 13 lat przez Iwieniec, dzięki ojcu Lechowi, przez ten kościół, dzięki Zosi, przeszły kolejne roczniki białoruskich katolików, białoruskiej młodzieży. I to jest ważne, że ciągle was nie brakuje, my przyjeżdżamy i widzimy ciągle nowe twarze. I za to niech będzie Pan Bóg uwielbiony, niech będzie Duch Święty uwielbiony, niech będzie Bóg w Trójcy Świętej jedyny uwielbiony za to, że jesteście, że ciągle was nie brakuje i zawsze jest te 200 osób i że kolejne pokolenia, kolejne generacje, kolejne pokolenia przyjeżdżają tutaj i niosą przepiękną liturgię, przepiękny sposób wielbienia Boga, troskę o kult Boży niosą na Białoruś i do swoich kościołów, do swoich małych parafii, do swoich wielkich kościołów, katedr. I że te dźwięki są i wielbią Boga i że przyjeżdżają takie małe dziewczynki tutaj i one też będą śpiewały wielkie brawa za to! I kochani, przyjeżdżamy kolejny rok i nagle się okazuje, że inni aktorzy grają was w tym odcinku. Wiecie, jak to jest w serialach telewizyjnych, które pokazują życie jakiejś familii, jakąś historię, że najpierw ktoś gra rybionka, a później trzeba zmienić aktora, bo już on ma inny wzrost, tak? I idzie w ciągle, ja patrzę nieraz na twarze i mówię, Boże, skąd ja tego człowieka znam? A to już jest piękna kobieta, a ona była 12-letnią dziewczynką, jak tu przyjeżdżała. To jest niesamowite, że w Rybach na przykład gra też dziewczyna, która była tu 7 razy i przyjechała tu jako młoda dziewczyna, dzisiaj jest świetną liderką. Stoi na scenie, wielbi Pana Boga, daje show, ma wielki talent. I wiem, że z tych dziewczyn też będą takie gwiazdy i oby nigdy nie zeszły z drogi Bożych przykazań, oby nigdy nie zeszły z drogi wielbienia Boga i niech w ich życiu realizuje się chwała Panu. Wielkie brawa dla nich, chwała Panu! I wielkie brawa dla Zosi Sokołowskiej, która to przygotowała. Zosia przyjeżdża tutaj, Zosia przyjeżdża tu już 10. czy 11. raz, ale wzięła Marysię, która ma 15 miesięcy, po to, że Marysia jak dorośnie, to ona będzie tu przyjeżdżała. Jeszcze raz, wielkie brawa dla Majsterni Moc Maja, schodzimy z muzyką ze sceny. Dziękujemy bardzo. Wielbimy Boga dalej. Dziękujemy Duchowi Świętemu, który nas tu gromadzi. Pan Bóg daje nam moc, Pan Bóg daje nam siłę do pokonywania naszych słabości, do walki z naszymi ułomnościami, bo nikt nie jest doskonały, wszyscy mamy swoje słabości, ale ta wielka moc płynie od Pana Boga. Ta moc, która daje siłę do codziennej pracy, ale też do sztuki, do żonglowania, do stawania na rękach, daje siłę również do przezwyciężania swoich ograniczeń, do budowania nowych relacji, do wiary w to, co mówił dzisiaj ojciec Michał. Że można zaufać Duchowi Świętemu, że można przekroczyć swoje ograniczenia. Trzeba mu tylko zaufać, trzeba być na to gotowy. To jest też to, co mówił ci ksiądz biskup, tak? Że trzeba uwierzyć, że można się zmienić, że jesteśmy zdolni do przemiany własnego życia, do wewnętrznego nawrócenia, że jesteśmy zdolni do tego, aby nie ignorować naszych grzechów, żeby nie pomniejszać tego, co jest złe w naszym życiu. I żeby uwierzyć, że możemy to odbudować. Będziemy śpiewać Panu Bogu jeszcze i teraz za chwilę prosimy gitarzystów. Chodźcie, już teraz chodźcie na scenę. Grupa gitarowa, Julka, proszę, chodźcie. Zaśpiewamy Wam to, co nauczyliśmy się. Za chwilę pojawi się dużo gitar i zespół smyczkowy. Prosimy zespół smyczkowy, smyczki, smyczki, flety. Zapraszamy Was tutaj. Wład, Lila, prosimy. Chodźcie, do przodu, to jest Wasz moment. Tu, blisko. Te mikrofony są dla Was. Jeszcze raz wielkie brawa dla Zosi Sokołowskiej, dla Masjerni. Góralska. Góralska, czyli to będzie... Prosimy na scenę Ania, Wiktoria, flet i klarnet, pulpity. Troszkę to potrwa, będzie małe zamieszanie. Siadajcie, chodźcie blisko, tu siądźcie, tu jest miejsce, tu można usiąść jeszcze. I ci, którzy żałują, że nie ma z nami teraz żonglerów, jutro będą żonglerzy. Piotrek i Szymon jutro pokażą fire show na zewnątrz. Będą pluli ogniem, będą skakali, pokażą wam jeszcze, co można zrobić, piramidy, żonglerkę i tak dalej. A teraz siadajcie tu. Prosimy klarnet i flet. Ania, Zoja, Basia. Na cześć Pana zaśpiewała. Усе разам. Пана заспяваю, насичає ён мяне. Раз, два, тры. Пана заспяваю, ён мяне насыціў дабром. На честь Пана заспяваю, насичає ён мяне дабром. На честь Пана заспяваю, насичає ён мяне Цяпер будзе спяваць «О, Стварыцель Дух прыйдзі». Кто знает? Кто знает? То я не знаю, почему он сидит здесь, а не здесь. Але кто знает, то будет спяваць з нами. Добра? Teraz mała zmiana mikrofonów, ponieważ wystąpią najmłodsze uczestniczki majstierni. Wielkie brawa dla nich teraz! Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Шановна молодь, калі ласка, наступны пункт нашай праграмы. Сустрэча з біскупамі. Ну, усе біскупы занятыя, толькі адзін мітрапаліт хіба не мае што рабіць, прыехаў да нас. І ён будзе за ўсіх біскупаў адбівацца. Напэўна, у вас ёсць шмат пытанняў, у вас ёсць эксклюзіўная магчымасць сёння, адзін раз у год, звычайна, наздараецца гэта магчымасць, задаць тое, што вас хвалюе. Пытанні могуць быць на ўсялякія тэмы. Сёння у нас сустрэча моладзі, а моладзь мае шмат пытанняў, хвалюючых пытанняў. Некаторыя баяцца задаваць гэтае пытанне. Чаму? Бо баяцца, выглядзець смешна, ці пытанне нейкае глупае, ці яшчэ чагосьці. Не бойцеся задаваць пытанне, не задасце, то вы не атрымаеце на яго адказ. Именно сённяшняй сустрэчы ёсць гэтая магчымасць паразмаўляць з Альтер Христус, другі Христос, у выглядзе мітрапаліта. Пытанне трэба Езусу задаваць, праўда, але Езус маўчыць на крыжы, а мітрапаліт хоча штосьці сказаць. Запрашаю вас да цішыні. Калі камусьці трэба паразмаўляць па вельмі важных пытаннях, то запрашаю выйсці на вуліцу і паразмаўляць. Але каб у зале гэтай цішыня. Ось, і зараз распачынаем сустрэчу, калі ласка, эксцэленцыя. Пахвалёны Езус Хрыстус. Год мы спатыкаемся, кожны год таксама я даю такую магчымасць паразмаўляць са мною, калі можа іншы біскуп бывае. Але сёння мне прыйдзецца аддувацца за ўсіх біскупаў аднаму, але не ўпершыню, можа, яксьці разам з Божай дапамогай. Гэта мы зробім. Найперш, можа, галоўныя такія падзеі, у якім мы жывём, з жыцця Касцёла. Напэўна, вельмі важнае значэнне, важнай падзеяй для каталіцкага касцёла ў Беларусі была рэгістрацыя акадэміі імя святого Яна Паўла другога. Гэта ўжо афіцыйна зарэгістраваная вышэйшая навучальная установа, тэалагічная, касцёльная. Аднак на паперку, бо не маем ні кавалка зямлі. У гэтым тыдні адбылося спатканне ў мінскім гарвыканкаме. Для нас зямлю, але пакуль што яшчэ не выдзелілі. Атрымаўшы зямлю, напэўна, яшчэ доўга-доўга, многа часу, многа вады ўплыве, пакуль з'явіцца будынак. Аднак важна тое, што юрыдычна такая установа існуе. Галоўная ідэя — гэта два такія напрамкі, семінарыйныя напрамак, падрыхтоўка святароў будучых і таксама тэалогія і іншыя гуманітарныя навукі для светскіх людзей. Мы ведаем, што у нас ёсць тэалагічны коледж у Мінску імя святого Яна Хрысціцеля, у Гродні ёсць педагагічны інстытут і ў Баранавічах таксама галоўным гэта катэхетаў, якія патрэбныя, якія ўжо многа працуюць у нашым касцёле. Хацелася бы мець нешта большае, і мы спадзяёмся, што калісьці гэтая праграма плануе. Паколькі я нагадаў, што адным з напрамкаў будучай акадэміі святого Яна Паўла другога з'яўляецца семінарія, то хачу адразу аб'явіць аб тым, што у Пінскай духоўнай семінарыі адбудуцца рэкалекцыі для юнакоў, для тых, хто шукае свайго шляху ў жыцці, паклікання, можа, чуе голас паклікання, можа, яшчэ не ведае, можа, хоча яшчэ яго распазнаць. 29-31 ліпеня ў семінарыі ў горадзе Пінску адбудуцца рэкалекцыі. У гэты дзень, сёння гэтыя дні адбываюцца падобныя рэкалекцыі ў семінарыі ў Гродні. І я учора там быў, і там каля 40 чалавек было, канкрэтна 37 чалавек было. Я спадзяюся, што многія з вас гэтую паедуць туды, звяртаюся да святароў, каб дапамаглі міністрантам і тым маладым людзям, якія шукаюць свайго шляху, паехаць у Пінск і даведацца больш аб жыцці семінарыі, пакліканні і гэтак далей. Вядома, у жыцці ёсць трэба запісацца, хто едзе. І сёння можна запісацца у клерыкаў, якія тут, якіх мы бачым сёння падчас гэтага спаткання, асабліва там запісацца у палацы рэгістрацыі. Мы ведаем, што ёсць многа розных пакліканняў, а адно з іх гэта пакліканне да святарства, да кансакраванага жыцця. Некаторыя баяцца, некаторыя ведаюць, што я не ведаю, што рабіць, ці я падолаю з гэтым усім, ці я змагу быць святаром, законніцай, гэтак далей. Калі Бог кліча, то Бог дасць і дастаткова сілы. Ёсць такі прыгожы апавед. Езус Хрыстус, уже ведаючы аб тым, што калі ён выканае тую місію, якую атрымаў ад свайго нябеснага Айца, збавіць чалавецтва, потым уступіць, вернецца ў дом свайго нябеснага Айца, але пасля ў небаўшэсця хтосьці павінен прадаўжаць яго місію. Ну і ён трэба шукаць тых, якія займуцца гэтай справай. Ну, і што, якім чынам гэта зрабіць, кажа? Ну так зарганізуе такія духоўныя алімпійскія гульні. Алімпійскія гульні тады былі вельмі у пашане, у нас таксама, у наш час таксама алімпіяда, гэта алімпіяда. Вось мы ўсе сядзім каля тэлевізару, глядзім, як там спартоўцы, найлепшыя спартоўцы ў свеце выступаюць на ёй. Гамілетыка, значыць, як хто прамаўляе. Он там гаварыў, трэці там моцна, другі ціха і гэтак далей. У рамках, так скажем, сённяшніх нормаў літургічных, але Езус не быў задаволены. Чаму не быў задаволены? Бо не было там духа. Другое, гэта было катэхізацыя. Адзін новай, інтэрнэт, тэлебачанне і гэтак далей. Усё зноў было ў межах гэтых ватыканскіх нормаў. Але Езус не быў задаволены. Чаму не было духа? Ну і трэцяе, гэта сама літургіка. Адзін спяваў, другі чытаў набажэнства. Усё зноў было трэба. А Езус не быў задаволены. Кажа, ну, што я буду рабіць? Яны зусім не здольныя ўсе. Хто тут будзе прадоўжыць мою справу? Ну і пашоў адпачыць Галілейскага возера і так адпачывае, і думае, што я... І потым убачыў човен, і там убачыў рыбакоў. Яны, бо яны ўкладваюць усё сэрца ў сваю працу. Таксама Езус кліча. Многа ёсць пакліканняў, але хто можа сказаць, які спецыяліст, які прэзідэнт света можа сказаць, што гэта маё цела, гэта моя кроў, перамяніць хлеб і віно ў цела і кроў Езуса? Ніхто, толькі святар. Хто можа сказаць, адпускаю табе твае грахі? Ніхто, толькі святар. Другі Ватыканскі сабор вучыць, што калі святар адпускае грахі, калі святар хресціць, калі святар цэлебруе святую імшу, сам Езус праз яго выконвае гэтыя ўсе дзеянні. Таму гэта вельмі, вельмі важнае. І сёння таксама падчас абеду асабліва з семінарыстамі там у ці гэтым рэгістрацыі. Наступнай падзеяй такой важнай у жыцці нашага касцёла гэта быў візіт дзяржаўнага сакратара яго святасці папы Францішка, кардынала П'етро Параліна, які спаткаўся з моладдзю, напэўна, многія з вас маглі быць. Гэта было адбылося ў чырвоным касцёле, кардынал узрушаны нам мне пра гэта. Далей, напэўна, гэта буслаўскі фэст, які адбыўся, дзе 2000 пілігрымаў прыйшлі пешком. Лічба пілігрымаў плюс-мінус аднолькавая. 2 гады, калі юбілей быў, было 2800, у мінулым годзе было две, хто прымаў удзел у гэтых пілігрымках. Таксама толькі сусвет моладзі ў Кракаве, ў Польшчы, заўсёды традыцыйныя вянцы ў той сам час, калі Таму, калі ласка, хто хоча штосьці спытацца, падыходзьце. Вот калі, каб хуценька, ну, я не хуценька, але дынамічна, каб не сядзелі дзесьці здалёк. Хто мае пытанне, падыходзьце, я такі-такі, хачу спытацца тое і тое. Дам, які мяне натхніў зараз слова мітрапаліта, і перад гэтай адзін чалавек падышоў, дзе я адчуў сваю паклік службы. Я кажу, У Маладзечна на станкостроительном заводзе. Факт. І мне хацелася спытацца эксцэленцыі, бо мы таксама не. А ў двух словах можаце сказаць, дзе вы сваё пакліканне адчулі? Ну, пасля завяршэння школы я распачаў у Гродзенскім педагагічным інстытуце на факультэце матэматыкі. Я правучыўся толькі год. Мяне ніхто не выгнаў. Я вучыўся добра, але ў газеце я прачытаў, мой брат двоюродный прынёс газету і сказаў, што вось видишь пра цябе, што як будучы выхаваўца камуністычнай польскай моладзі, я ўжо не памятаю, там канкрэтна было напісана, можа быць веруючым, ходзіць да касцёла. Я зразумеў, што я ўжо ніколі гэта працаваў, і паехаў у Ленінград. Ну, у Ленінградзе першы мой крок, у політэхнічны інстытут паехаў, першы мой крок мог быць апошнім. У тыя часы там, вядома, ніякіх там фальдэраў не было, нічога такіх вось. Я дакументы быў у внутреннім кішэні маёй марынаркі. Я ўзяў піджака гэта, я ўзяў гэты дакумент і падаў, такая пані прынимала дакумент, паглядзеў на літару К, велізарны часы, там было 27 тысяч студэнтаў, можна сабе уявіць. Вось. Хацела гэта жанчына, кажа: «Дайце мне сваю руку». Я: «Ну што, она мне хоча руку даць, ну я, хоча. Возьмите, никому не показывайте». Там знайшоўся медалік. Ён быў у кішэне. І ён знайшоўся сярод гэтых папераў. Я так себе думаю: горад, Ленинград. И мне женщина: «Ну, до свидания». А она не сказала этого. Это быў такі вельмі, вельмі важны знак. Потым яшчэ таксама Гродна, параўнанне, дзе католікаў так много і так адносіліся, а тут зусім інакш. Потым аднойчы здавалі экзамен. 25 снежня быў пастаўлены экзамен. Ну, я чакаю ў чарзе разам з іншымі студэнтамі. Выходзіць прафесар, уходзіць, выходзіць, потым кажа: «Ну, ідзі бяры білет і здавай экзамен». Я говорю: То, што добра вучусь, это не дае мне права ісці перад іншымі студэнтамі. Ідзі бяры білет, здавай экзамен, бо сёння ў цябе няма часу». 25 снежня. Божае нараджэння. Я зразумеў, што хто гэта як адносіўся. Добра, пасля завяршэння інстытуту мяне паслалі, тады пасылалі працаваць. Вось, паслалі мяне ў Вільнюс. Вядома, калі ў Ленінградзе быў адзін святар і адзін касцёл на 5 мільёнаў жыхароў, ну, вядома, не ўсе католікі, далёка не ўсе, але аднак, вось, я прыехаў у Вільнюс, 10 касцёлаў адчыненых, святароў, я не ведаю, каля 20 дзесьці было. Ну, потым Каўнас, паехаў у Каўнас, нейкае свята было, прыйшоў у катедру, біскупа там убачыў упершыню ў жыцці, вось. Ну і вельмі часта ездзіў у Гродна дамоў, да бацькоў, святароў усё менш і менш, менш і менш на Беларусі. Ну, я так ведаў многіх святароў на Беларусі, так адзін другі мне казаў, можа, ў семінарыю пашоў, бо гэта нічога. Тата таксама некалькі раз сказаў, але так найбольш, скажем, такі ўплыў зрабіла мама, якая ніколі ніводнага слова мне не сказала пра семінарыю. Аднойчы прыехаў з Вільнюса, узяў малітоўнік, а ўсе малітоўнікі былі тыя ж самыя, аднолькавыя, думаў, што это мой. Пашоў у касцёл у францішканскі, это была наша парафія. Вось, і там убачыў, што это не мой малітоўнік. І там была іконка, абразак такі з малітвай мамы аб святарскім пакліканні для сына. Я тады зразумеў, што мама, якая ніколі ніводнага слова не сказала, яна малілася. Ну і потым у Вострай Браме прыняў рашэнне. Пэўна, гэта нелёгкія часы былі, трэба было літоўскую мову вывучыць. Вот, бо там усё на літоўскай мове было у Каўнасе. Паспяхова потым завяршыў семінарыю, працаваў у Вільні, ну і потым у Гродні, потым уже сказалі мне біскупам быць. Так, гэта так адказ на пытанне аб пакліканні. Бог кліча, трэба толькі чуць яго, і кажу проста, тады падчас урачыстасці ў Вострай Браме выйшаў, я ўжо вучыўся ў аспірантуры, я ўжо паздаваў кандыдацкі мінімум. Вот, і выйшаў з капліцы, сказаў: «Інжынерыя гэта добра, кандыдацкія мінімумы гэта добра і гэтак далей, але іду ў семінарыю». Я не ведаю, ну так сталася, не ведаю. Дзякую. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за такі. Глыбокі адказ на гэта пытанне і запрашаю моладзь, калі ласка, падыходзьце, можна спытацца у эксцэленцыі пытанні, якія вас турбуюць, калі ласка. Адкрыты мікрафон. Next. Не бойтесь, я не кусаюсь. Хвала Христу. На веки вечные. Такое пытанне. Сказалі пра тое, што ўжо ёсць акадэмія, ну, в сэнсе, запланавана так, закладзена, заснавана, што ў нас ёсць таксама тэалагічныя каледжы. Але такое пытанне, яшчэ у нас ёсць такія як бы справы з будаўніцтвам каталіцкай школы. Справа ў тым, што многія кажуць, што ў Беларусі увогуле з нават сярэдняй адукацыяй, ну, існуюць пэўныя праблемы. Так як бы адукацыя ў школах патрабуе нейкіх змен. Як вы лічыце, ці можа быць альтэрнатывай нейкай зменай утварэння ў Беларусі каталіцкай школы? Ці можа гэта нейкім чынам сапраўды паўплываць на адукацыю сярэднюю, каб потым было каму вучыцца ў гэтых каледжах такіх больш заахвочаных людзей? Ці можа быць гэта ў нашай краіне альтэрнатывай і наколькі шырокай, напрыклад, як у Польшчы, дзе каталіцкіх школ існуе там больш за сотню, прытым некаторыя і ордэны маюць, як бы апякуюцца і так далей? Ну, вельмі дзякую за гэтае пытанне, бо многія задаюць такое пытанне, ці падобнае пытанне. Далёкая дарога распачынаецца ад першага кроку. І першы крок мы ўжо плануем так, што у нас будуецца такі, ну, дзіцячы садок, каталіцкі, школа адразу. Але это не была бы поўная школа, гэта былі бы толькі пачатковая, начальная школа. Так. Можа, ад гэтага распачнем. Далей убачым, як гэта ўсё будзе. Каб гэта нам удалося зрабіць, я думаю, што ўдасца, бо таксама ўжо зарэгістравана гэтая арганізацыя, гэта дабрачынная арганізацыя. І цяпер ідзе будова яе, перабудова гэтага дому. Ну, ўжо дах накрылі, то ўжо пад дахам знаходзімся, але яшчэ там таксама многа працы. І было бы вельмі добра, каб былі б каталіцкія школы, бо бацькі, якія сапраўды хочуць, каб дзеці былі выхаваныя ў традыцыі веры іх бацькоў, дзядоў, каб падтрымлівалі гэтыя традыцыі, патрэбна гэтая адукацыя, без гэтага нічога не будзе. І адукацыя распачынаецца ў школе, але таксама усе іншыя прадметы, ну, можна выкладаць там фізіку, матэматыку, гісторыю і гэтак далей, ну, просто так, як аўтамат, як гаворыцца, а можна быць тым, который яшчэ ў гэтых розных рэчах, скажем, бачыць і Бога, і нейкім чынам прадстаўляе Бога, рэлігію прадстаўляе. Я ўжо много раз казаў, што, ну, напэўна, з вас многія студэнты ці ведаюць гэты адронны калайдар у Швейцарыі, Францыі, скажем так. Я быў там. Я быў, я хадзіў па ім, тым часе, як ён будаваўся яшчэ, я быў там. Ну і што там аднайшлі гэту частку базона Гіггса. Божую частку некаторыя называюць. Вось. Ну, але адкуль ён паявіўся, гэты базон? Это наступнае пытанне. Для гэтага і мы там спаткаліся з навукоўцамі, і мы іх спыталіся, я быў з адным святаром, як вы, это найлепшыя навукоўцы свету, як вы сябе адчуваеце перад, ну, велічу Бога, калі вы адкрываеце таямніцы матэрыі? А мне адзін адказаў так, кажа, мы адчуваем сябе, успрымаем сябе як малпу. Малпу, такія вучоныя. Ну так, малпа знайшла гадзіннік. Глядзіць, глядзіць, не ведае, што гэта такое. Аб сценку. Шкло адвалілася, паглядзеў. Аб сценку. Стрелка адвалілася, паглядзеў. І так далей. Таксама і мы. Гэта можна выкладаць таксама гэтыя дысцыпліны і таксама выхаванне. Таксама малітва перад лекцыяй. Таксама у гэтых школах, у каталіцкіх школах ёсць яшчэ і рэкалекцыі, духоўныя практыкаванні. Гэта ўсё практыкуецца, гэта ўсё распачынаецца разам, усё это уплывае, мае вельмі вялікі ўплыў на будучага грамадзяніна, каб ён быў і добрым веруючым, добрым грамадзянінам нашай краіны. І, напэўна, такому чалавеку потым будзе лягчэй вучыцца ў светскай школе, дзе, як ведаем, у вышэйшай школе маю на ўвазе, універсітэце, дзе мы бачым сёння больш секулярных тэндэнцый і таксама вялікае вельмі пытанне захавання сваёй хрысціянскай ідэнтычнасці, тоеснасці і адказу на тыя пытанні, якія стаяць, бо калі чалавек падрыхтаваны да гэтага, гэта значна больш будзе, ніж толькі Падрыхтавацца да першай споведзі ці першай камуніі. Я толькі за гэта, каб гэта было. Ну, спадзяюся, што калісьці такі час прыйдзе таксама і ў нас. Дзякуй. Шаноўная моладзь, час хутка ляціць, 7 хвілін запланаваных нам засталося тут, потом з 2 до 3 обед. Можа, Падчас обеду буду вазіць на кареце, хто Да, хоча. падчас обеду будзе такі сюрпрыз цікавы. На карэце будзе эксцэленцыя нас вазіць, хто пажадае. Але Не пойду на обед, буду возить, хто хоча. Без обеда чалавек працуе для вас. Але яшчэ ёсць магчымасць задаць пытанне, калі хтосьці можа спытацца хоча, калі ласка, запрашаю, яшчэ 7 хвілін ёсць. Калі ласка. Самы старэйшы малады чалавек. Як зваць, скажы? Стас. Скажы. Стас. Вот Тадeusz Кондрусевич, скажите, вот сколько лет учиться на этого, на бискупа? И тяжело ли им быть? Еще вопрос. И тяжело ли им быть? Я, можа, моладзь, вы не ведаеце, сёння 26 ліпеня, і ў гэты дзень задаецца такое пытанне пра біскупства. Гэта вельмі цікава. Я не ведаю, колькі трэба вучыцца на біскупа. Думаю, што ніхто з старых біскупаў і з новапрызначаных таксама не ведае. Біскупа прызначае толькі папа. Святы Айцец толькі прызначае. Ну, ёсць там крытэрыі выбару і гэтак далей. Апостальская нунцыятура, пасольства Ватыкана падае ў Ватыкан. Ну, найперш разглядаецца пытанне, ці патрэбны біскуп, ці не патрэбны. Вось. А як патрэбны, тады, а ў кожнай дыяцэзіі патрэбны адзін, а можа больш трэба, цяпер два дапаможных у мяне. І прадстаўляе туды трох кандыдатаў, і Ватыкан уже выбірае кагосьці, тады папа прызначае. Прызначаны можа згадзіцца, можа не згадзіцца, мае вольную волю, ніхто яго не змушае. Яго запытаюцца, ці ён згаджаецца, ці не, але калі ўжо згадзіўся, тады ўжо, як гаворыцца ў паслоўі, взялся за гуж, не говори, что не дюж. Дзякую. Але добрае запытанне, ты так ідзе такім шляхам, я тут пра семінарыю гаварыў, можаш уже паехаць, паглядзець, як там, можа, будзеш біскупам, ведаеш, што табе Можа, жадаю, будзеш біскупам жадаю таксама. табе быць, ведаеш. Калі ласка, моладзь, яшчэ 5 хвілін ёсць, калі ласка, запрашаю. Владимир Завацевич. Усім вядома, што ксёндз з'яўляецца пастарам, пастухом нас, божых авечак. І вось вядома тоже, што беларускае правительство гоніць польскіх ксяндзоў. І тоже сталася з нашым ксяндзом. Мы ўсе яго любілі, добры ксёндз, пастроіў нам касцёл з нуля, можна сказаць. І вось як нам трымацца? Обычным парафіянам у нас многие упали в вере. З якой парафіі вы? Ивацевицкая. Да. Святых Петра и Павла апостолов. Напэўна, у кожным прыпадку трэба глядзець канкрэтную сітуацыю. Але ёсць агульная палітыка, каб было як мага больш сваіх святароў. З гэтым мы таксама пагаджаемся. Гэта ўсё таксама нармальна. З іншага боку, я таксама лічу, што святары, якія прыбываюць з-за мяжы, яны з'яўляюцца ўзбагачэннем таксама касцёла. І многія зрабілі вельмі многа. Ваш святар пабудаваў касцёл, у іншых месцах таксама пабудавалі касцёл, некаторыя самыя выехалі, уже старэйшы чалавек, хварэе, можа, ці як. Ёсць такія таксама, якія выехалі. Ён кажа, я сваю місію ўжо тут закончыў. Але ён гэтага касцёла з сабой не забраў. Касцёл застаўся, будзе служыць іншым верным. І ён таксама лічыў. Возьмем, напрыклад, такую краіну, як Польшча. Там святароў, так много, што, як гаворыцца, можа, недобрае слово, экспорт іх ідзе. Яны ў многіх краінах Еўропы працуюць, у многіх. І Германія была бы цяжка, і Англія было бы цяжка, каб не польскія святары, і Італія та ж самая, Аўстрія, паўсюль іх сёння можна знайсці. Аднак там уже можна спаткаць. І венец, так, вось. Но это, да, у Беларусі так, працуе каля 110, там, дзесьці так, святароў з Польшчы ў гэты час. Але ў той самай Польшчы вы ўсё ўбачыце святароў з-за мяжы. І ўбачыце таксама Афрыканцаў, у пачцы індзейцаў. Вось на мінулым тыдні, у мінулую нядзелю ў Варшаве было спатканне з свядомым, можа вядомым, невядомым вам святаром з Уганды Башабора, які проста з'яўляецца, ну, такім, як магніт прыцягвае да сябе. 42 тысячы людзей прыйшло на стадыён. А што, няма ў іх сваіх святароў? Поўна ёсць. Но але яго ёсць харызма прамаўляць гэтак далей. У Маскве ў нас набажэнствы вяліся на 13 мовах у самой Маскве, як я тады быў. І ўсім было нармальна, значыцца. Я таксама тут лічу, як ёсць людзі іншай нацыянальнасці, хочуць мець на сваёй мове, трэба даць кожнаму чалавеку магчымасць. Мы будуем беларускі касцёл. У Англіі і Уэльсе, напрыклад, ёсць 280 каталіцкіх супольнасцяў польскіх. 280. Гэта велізарная дыяцэзія. Але ніхто не кажа, што гэта польскі касцёл у Англіі. Это англійскі касцёл. Ёсць у Лондоне самом набажэнстве цэлебруецца, ну, амаль што на 60 мовах. І ўсё нармальна. І тым ліку на беларускай мове. У Вільнюсе ёсць касцёл отдельно, отдельная парафія беларуская святого Бартламея. Отдельный касцёл існуе. І, ну, тут, ведаеце, вы закранулі вельмі балючае пытанне, і ведаеце, што адказ канферэнцыі біскупаў у лютым гэтага году, так сказать, думка, рэакцыя на канферэнцыі каталіцкіх біскупаў была адпаведнай. Вось. Ну, напэўна, святары, якія прыязджаюць за мяжы, яны таксама павінны ведаць беларускую мову. Гэта кандыцыя sine qua non, гэта трэба навучыцца. Лепей горай, але трэба вучыцца, трэба ведаць. Вось, бо прыйдуць і таксама іншыя людзі. І у нас няма парафій нацыянальных, у нас все парафіі для кожнага, хто прыходзіць. Трэба таксама і заканадаўства беларускае выконваць, ну, бо мы ж у кожнай краіне так ёсць, паўсюль так ёсць. Напэўна, тое, што калісьці хтосьці выязджае, гэта вялікая бяда. У нас яшчэ мала сваіх святароў, для гэтага я вельмі заклікаў, як вы бачыце, каб як мага больш людзей пастукала ў дзверы семінарыі. Дзякую. Ну, ўжо 2 гадзіны, але мы троху спазніліся з пачаткам, таму, калі ласка, малады чалавек, можна яшчэ задаць пытанне. Ну, па чарзе, па чарзе. Я Эдик, я Шершева. Ну, у меня похожий вопрос, как у Владимира. У нас в больших городах, как Минск, Могилев, Витебск, очень много ксензов. То есть на одну парафию там буквально по 3-4. Но в таких небольших городах их просто, ну, можно сказать, что нету. То почему так получилось? Вы Ну, говорите, что у нас не хватает ксензов, но все-таки в Минске, как я заметил, там на одной службе может присутствовать там буквально по несколько ксензов. Спасибо. Не, часто бывае так, што цэлебруюць некалькі святароў, просто прыезджы святар. Прыехаў святар, знаходзіцца і канцэлебруе. Гэта таксама. Так, возьмем парафію вясковую, дзе ёсць 100 вернікаў, 200 вернікаў, а возьмем чырвоны касцёл. Там сёння чатыры святары, ну, я так называю нават тры з паловай, бо адзін дырэктар Карітаса, ён заняты больш іншымі справамі. Але там 10 святароў замала. Там трэба з рана да вечара, амаль што з 7 гадзіны распачынаючы да 9 вечара спавядаць. Я працаваў 5 гадоў в Вострай Браме, я ведаю, што гэта такое. Вось это 2 гадзіны, як паспавядаеш, то трэба ісці адпачываць, просто немагчыма, ўжо немагчыма далей фізічна і псіхічна. Для гэтага большая парафія заўсёды, так ва ўсім свеце ёсць. А калі будзе больш святароў, тады, напэўна, і ў тых меншых парафіях будзе на месцы святар. Для гэтага сам у семінарыю стукай, вось, і заменіш кагосьці. Дзякую. Ну, яшчэ адна дзяўчынка, калі ласка, хіба ўжо апошняе пытанне будзе. Мне хтосьці запіску перадаў, але, на жаль, не паспеем гэта пытанне задаць. То, хто перадаў гэтую запіску пра чалавечую індывідуальнасць, біяметрычны паспарт. Ну, не ведаю, калі вам цікава, то можна яшчэ гэта пасля пытання спытаемся, але зараз дзяўчына, калі ласка. Я хочу задать одно такое пытанне. Может быть, яно смешнае, але цікавае вельмі. Чему у вас такая шапочка? Почему вы ее носите? А почему обычные ксензы ее не носят? Хотя обычные ксензы имеют место под шапочку. Уже трохи лисоватий, каб прикрити. Ну, ведаеце, як ёсць, скажем так, войска возьмем. Ёсць просты жаўнер, у яго одна шапка, у офіцера другая шапка, у генерала яшчэ трэцяя шапка. Вось. У святароў няма, но у біскупаў ёсць эта шапочка называется піўска, а по-другому яшчэ называется соли део. Два слова. Соли део. Один Бог. До одного Бога. Такая униформа. Ну, и он тоже, видите, ходит без этих самых, без червоных гузиков, без паса. Это просто униформа такая біскупа. Вось. І так само есть розница колеров, есть розница еще. Вось. Такая, как у меня, это біскуп, арцебіскуп, у кардинала она уже червоная, а у папы белая. Такая униформа, просто традиция такая. Ну, ўжо, бачыце, троху ад обеда адарвём. Ну, задам гэта пытанне, бо яно па чарзе было адно з першых. Эксцэленцыя, калі ласка, адкажыце на пытанне. Цяпер, каб атрымаць візу Шэнген, трэба мець біяметрычны пашпарт. Ці не супярэчыць гэта вучэнню касцёла аб чалавечай індывідуальнасці? Дзякуй. Теперь об этой суперечить ці не суперечить, мы можем знайсці вельмі много, можем задаць вельмі много пытанняў, і інтэрнэт таксама вядзе да гэтага. Ну, так уведзена, і нічога не зробіш. Я калісьці, як працаваў яшчэ ў Маскве, каб атрымаць амерыканскую візу, то быў у амерыканскім пасольстве быў капелан гэтага пасольства, ён браў мой пашпарт, я там падпісваўся, мой пашпарт браў, там здымкі і прыносіў мне візу. А калі быў гэты тэрарыстычны акт у Нью-Йорку і Вашынгтоне, я сказаў, всё, я ўжо не магу нічога з цябе зрабіць. Ты сам павінен ісці, чаму? А пальчыкі свае прынясі. Вось. Сёння біяметрычны пашпарт, гэта нічога не супярэчыць ніякому вучэнню касцёла і гэтак далей. Такія меры прымаюцца, для нашай просто бяспекі, і гэтыя дзяржавы такім чынам сябе забяспечваюць, стараюцца забяспечыць сваю бяспеку. Я прачытаў яшчэ зусім недавно, што цяпер кожны, хто будзе ўязджаць з Беларусі, там, у Польшчу ці ў Літву, павінен будзе таксама на мяжы таксама свае пальцы там прыклад. Так было, так у інтэрнэце прачытаў. Але я пазаўчора вярнуўся з Польшчы, а 2 тыдні таму ехаў туды, ніхто мне не спытаўся, не ведаю. Вось. Але так было напісана. Але тут няма ніякой супярэчнасці. Што зробіш? Такія вымаганні, мы нічога не можам зрабіць. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Бачыце, моладзь, пытанне такое арганізацыйнае. Мы доўга збіраемся, і таму мы не ў час пачынаем нашы пункты праграмы. Спазніліся троху на гэту сустрэчу, і зараз спазняемся на абед. Таму вялікая просьба для вас, не спазняйцеся. Кожны, хто мае праграмку, прыходзьце ў свой час. Наступны пункт праграмы ў 2 гадзіны абед ужо распачаўся, ужо стыне. Наступны ў 3 гадзіны будзе... Збяромся таксама тут, я растлумачу, будуць круглыя сталы, раскажу, хто, дзе і што гэта такое. Факультатыўна падчас абеду эксцэленцыя вас пакідае. Стоп, Яшчэ не стоп, ўцякайце, не стоп. ўцякайце, не Трымайце ўцякайце, на воротах. яшчэ адна справа. Ён сказаў, каб мы ў час збіраліся, і ён, ведаеце, чаму так сказаў, бо ён літургіст сам. Вось. А ведаеце, якая ёсць розніца паміж літургістам і тэрарыстам? З адным і з Ведаем. з адным і з другім блага, але з тэрарыстам то яшчэ можна дыскутаваць, а з літургістам ніколі. Для гэтага ўсе збіраемся ў час. Дзякую. Не, яшчэ одно такая. Калі мы ўсе сабраліся, моладзь, калі ласка, помолимся перад пасілкам. Эксцэленцыя, просім вас благаславіць гэтую ежу, якая нас чакае. Благаславіць, так? Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана. Narzymał knopku, tako zielone światełko. Kochani, zobaczcie, jesteśmy tu od 13 lat. Od 13 lat przez Iwieniec, dzięki ojcu Lechowi, przez ten kościół, dzięki Zosi, przeszły kolejne roczniki białoruskich katolików, białoruskiej młodzieży. I to jest ważne, że ciągle was nie brakuje, my przyjeżdżamy i widzimy ciągle nowe twarze. I za to niech będzie Pan Bóg uwielbiony, niech będzie Duch Święty uwielbiony, niech będzie Bóg w Trójcy Świętej jedyny uwielbiony za to, że jesteście, że ciągle was nie brakuje i zawsze jest te 200 osób i że kolejne pokolenia, kolejne generacje, kolejne pokolenia przyjeżdżają tutaj i niosą przepiękną liturgię, przepiękny sposób wielbienia Boga, troskę o kult Boży niosą na Białoruś i do swoich kościołów, do swoich małych parafii, do swoich wielkich kościołów, katedr. I że te dźwięki są i wielbią Boga i że przyjeżdżają takie małe dziewczynki tutaj i one też będą śpiewały wielkie brawa za to! I kochani, przyjeżdżamy kolejny rok i nagle się okazuje, że inni aktorzy grają was w tym odcinku. Wiecie, jak to jest w serialach telewizyjnych, które pokazują życie jakiejś familii, jakąś historię, że najpierw ktoś gra rybionka, a później trzeba zmienić aktora, bo już on ma inny wzrost, tak? I idzie ciągle, ja patrzę nieraz na twarze i mówię, Boże, skąd ja tego człowieka znam? A to już jest piękna kobieta, a ona była 12-letnią dziewczynką, jak tu przyjeżdżała. To jest niesamowite, że w Rybach na przykład gra też dziewczyna, która była tu 7 razy i przyjechała tu jako młoda dziewczyna, dzisiaj jest świetną liderką. Stoi na scenie, wielbi Pana Boga, daje show, ma wielki talent. I wiem, że z tych dziewczyn też będą takie gwiazdy i oby nigdy nie zeszły z drogi Bożych przykazań, oby nigdy nie zeszły z drogi wielbienia Boga i niech w ich życiu realizuje się chwała Panu. Wielkie brawa dla nich, chwała Panu! I wielkie brawa dla Zosi Sokołowskiej, która to przygotowała. Zosia przyjeżdża tu już 10. czy 11. raz, ale wzięła z Marysię, która ma 15 miesięcy, po to, że Marysia jak dorośnie, to ona będzie tu przyjeżdżała. Jeszcze raz, wielkie brawa dla majsterni Moc Maja, schodzimy z muzyką ze sceny. Dziękujemy bardzo. Wielbimy Boga dalej. Dziękujemy Duchowi Świętemu, który nas tu gromadzi. Pan Bóg daje nam moc, Pan Bóg daje nam siłę do pokonywania naszych słabości, do walki z naszymi ułomnościami, bo nikt nie jest doskonały, wszyscy mamy swoje słabości, ale ta wielka moc płynie od Pana Boga. Ta moc, która daje siłę do codziennej pracy, ale też do sztuki, do żonglowania, do stawania na rękach, daje siłę również do przezwyciężania swoich ograniczeń, do budowania nowych relacji, do wiary w to, co mówił dzisiaj ojciec Michał. Że można zaufać Duchowi Świętemu, że można przekroczyć swoje ograniczenia. Trzeba mu tylko zaufać, trzeba być na to gotowym. To jest też to, co mówił ci ksiądz biskup, tak? Że trzeba uwierzyć, że można się zmienić, że jesteśmy zdolni do przemiany własnego życia, do wewnętrznego nawrócenia, że jesteśmy zdolni do tego, aby nie ignorować naszych grzechów, żeby nie pomniejszać tego, co jest złe w naszym życiu. I żeby uwierzyć, że możemy to odbudować. Będziemy śpiewać Panu Bogu jeszcze i teraz za chwilę prosimy gitarzystów. Chodźcie, już teraz chodźcie na scenę. Grupa gitarowa, Julka, proszę, chodźcie. Zaśpiewamy wam to, co nauczyliśmy się. Za chwilę pojawi się dużo gitar i zespół smyczkowy. Prosimy zespół smyczkowy, smyczki, smyczki, flety. Zapraszamy was tutaj. Wład, Lila, prosimy. Chodźcie, do przodu, to jest wasz moment. Tu, blisko. Te mikrofony są dla was. Jeszcze raz wielkie brawa dla Zosi Sokołowskiej, dla Masjerni. Góralska. Góralska, czyli to będzie... Prosimy na scenę Ania, Wiktoria, flet i klarnet, pulpity. Troszkę to potrwa, będzie małe zamieszanie. Siadajcie, chodźcie blisko, tu siądźcie, tu jest miejsce, tu można usiąść jeszcze. I ci, którzy żałują, że nie ma z nami teraz żonglerów, jutro będą żonglerzy. Piotrek i Szymon jutro pokażą fire show na zewnątrz. Będą pluli ogniem, będą skakali, pokażą wam jeszcze, co można zrobić, piramidy, żonglerkę i tak dalej. A teraz siadajcie tu. To będzie piosenka, która powstała tutaj na tych warsztatach. Nie wiem, Paweł przyniósł 4 akordy, tak? Paweł przyniósł 4 akordy. I no nie wiem, coś wymyślił takiego fajnego i myśmy do tego dopisali kolejne